Ось і все, ми готові. Вітаночки, вітанок. Мы тут на месте. У меня все готово, пробачьте. Нечакано. Перед запуском стрима отвалилась АБС-ка. Уявляете себе? Я чекав, что почнется стрим, и она такая: не. Я пошла. И все. Гука где? Я чув. Верва вітаночку. Так, я зрозумів тебе. Гэта зноў у мяне сістэмныя налады. Зараз. На 96. Вітаю, Артур, вітаю. А одну хвилинку, не, слухай. Система працує. Так, у чым проблема? Так, я сподіваюся, зараз все добре, не? Чекай, гляжу своє. О, гук ёсць. Все ёсць, я на месцы, все на месцы. Нават гледачы подтягнуліся. Так, сёння ферма под добрую музыку. Будем зараблять грошики. У нас 100, сколько там? 103 тысячи. 103 тысячи вересень. У нас, до речі, на вулиці. Так, мне подается, уже поспела трава, так? Правда. Все. Мы приступаем одразу до кашення. До кашення не откладаем в эту справу. Будем зараз себе заробляць $1 мільён. Што я планую зрабіць? Так, музыку з цішэй зрабілі. Ага. Усё, зразумеў, зараз. Ось так, хіба што, і... Ось так павінна добра быць. Так, адчапіць груз, прычапіць подвесное абсталяванне. Так, я забыўся пра чатик. Зараз усё прычаплю, пачнем працу. Я падраблю чатик. Будем працягваць. І адразу распавяду, што я мяркую зрабіць на гэтым відэа. Зрабіць як мага больш грошай. Мне прыблізна падаецца, тут мы заробім каля 40 000 евро. Гэта нам дазволіць хіба што ўжо дазволіць, так, купіць новую аўчарню гэтую, вось, і пачаць зарабляць ужо на волне. Так, працаваць будзеш, не? Не, спачатку трэба класці. Полетела, и задняя ось так. Все, мы готовы. Вот, и у нас заробится таким чином две гэтыя фермы будут приносить волну, а потом уже мы будем збирать грошики на вытворчасць тканін з гэтай волны. Хвилиночку, зараз я тут пачну, и я чатик побачу. Ай, чаго чакаць, калі можна гэта зрабіць даволі хутка, вось так. Як справы, шановная? Покормить не забудь, яны там ядуць, не переживай за іх. У іх усё ёсць. За імі сачыць там асабліва і не трэба. Гэтым і прывабныя авечкі. Тым, што просто закінуў ім раз на паўгады гэтыя травы. І ўсё, і спакойна збірай сабе далей прыбыткі. Каб у жыцці так было, правда, не? Уяўляеш сабе такое, вось жывёле свае кіну там ежы, каб яна па ёй ажно поўзала на паўгады ўперад, і ўсё, ідзі сабе ў адпустку нейкую там на вакацыі на мора. Галоўнае, каб скаціна была не абосраная. Не, гэта мне не ведаеш, гэта мяне не тычыцца.
Я могу з ёй рабіць што заўгодна. Гэта вось таму галоўнаму калгасмейкеру. Галоўнае. А мне не. А дарэчы, ВРВ, бачыў ты, што тутэйшы шляхціч выпусціў новае відэа? Цудоўнае, мне вельмі спадабалася. Лёгкая, хуткая, просто доступная. Вау! Шарпаху. Давайте без гэтых фантазіяў. Вось. Ведаеце, што кепска тут у гэтай гульні, калі хто гуляе і спрабуе тут зарабіць мільёны даляраў, гэта тое, што калі ты робіш бізнес на траве, то штучны інтэлект табе не дапамагае. Ён не можа нармалёва сабраць потым гэта ўсё, но тым больш займацца цюкаваннем ці нечым падобным. Так што такія вось траблы. Вітаначкі, Максім, цёзачка прыйшоў. Як я рада цябе бачыць. Як ВРВ. Дарэчы, ВРВ яшчэ не распавядаў, як ён там пасядзеў. Як ты пасядзеў учора? Ля, і вы, людзі, хлопцы, вы падурэлі, бляха. Вы дзе? Вы што, не... Сёння нядзеля. Дзе сям'я? Дзе што? Чаму вы ўсе тут сядзіце? Я не чакаў, што вас шмат столькі будзе. Вітаначкі. Усіх вітаю, усіх. Я вельмі шчаслівы, што вы да мяне завіталі сёння. А сам? Я прыдурак, прабач. Са мной уже, ведаеш, менавіта на такіх, як я, паглядзяць і скажуць: «О, яке кончана». Вось так вось яно. Як я пыхнуў з купінскім ромам. Чакай, давай без гэтых вось вашых алкагалічных уяўленняў аб тым, што ром гэта нешта такое, што проста вах. Гэта проста самагонка з цукровага трасніка. Праўда, не? Я правы? Так, Макс піша, працу па дому скончыў, прайшоў адпачыць. Ай, малайчына, боже ж мой. Я стрымер, слухайце, я не ўяўляю, што ў мяне будзе аўдыторыя свая, якая будзе сачыць так. У мяне 200 падпісчыкаў, а я стрымер, халера мяне бярэ, а? Вось гэта, бляха, атрымліваецца. У гэтым жа ж сэнс. Каб самагонку хляць. Так, з чаго пачынаюць стрым? З новай прэтэнзіі да глядання прав. Якая прэтэнзія? Ты што? Дзе? Дзе ты ўбачыў ўжо? Дзе ты ўбачыў прэтэнзію да цябе? А? Вось зараз у мяне прэтэнзія да таго пытання. Я ж наадварот задаволена. Глядзіце, бегаюць. Грошыкі бегаюць. Прыносяць мне воўну. Прыемненька. Потым пайшлі ў мак, паелі нармалёў бігтэсці з бульбачкаю. А з гэтымі, я так мяркую, з звычайнай магдакаўскай бульбаю. Фрыткі гэтыя, так? Ці як яна? Бульба фры. Марскі самагон. Не просты самагон, а марскі самагон. А жа марскі самагон, чакай. Я штосьці не ведаю? Чаму марскі самагон? Так, френч фрайс. Бо маракам палагаўся. Мне чакай, вось я колькі апошнім часам гляджу некаторыя відэа, дзе там хляюць гэты ром, я б нават сказаў, што гэта не пра марскую тэматыку, гэта хутчэй літаральна пра мясцовае насельніцтва, якое зараз заліваецца там, вось тую возьмі Кубу, Ямайку ці нешта падобнае. Вось і... Неяк так. Замест марской вадой. Вось так гэта была б марская тэматыка. Вот Максім правы, сапраўды. Ну вось, я зразумеў. То вот матрасняя піла танную гарэлку, так. А ў гэтае віно. Вось толькі з гэтага пункту. Мне падаецца, гэта застарэлае ўжо. А салдаты краплёнае віно, AK водка, я такога нават не чуў ніколі.
Што за яно? Яно хоць гарыць, ці так? Божик, распавядзі, што там нас чакае наперадзе з новага. Ты серыял, наколькі я памятаю, перакладаеш, агучваеш. Дык іх навучылі індейцы, зразумеў. У нас, дарэчы, ранак, 8 раніцы. Планаў шмат, часу не шмат. Не, ну гэта як заўсёды. А як у цябе, слухай, там ўсё вырашылася з працай? Усё добра? Спадзяюся. Можа, штосьці знайшоў нават? Severance, так, пакутку. Я бачу, ты пісаў у телеге. Там нейкая серыя была на падыходзе. Ух, я, глядзіце, якія цені прыгожыя, маць, моя жанчына. Так, чакай, зараз вырву прачытаю, толькі павернуся троху. Поедзем з гары долу. Так, у Амерыцы народ не дайшоў да выганкі алкаголю. Мне падаецца, яны дайшлі да брагі, правда ж? Яны ж брагу рабілі. Ці не рабілі? Рабілі. Гэта нават Мел Гібсон паказваў у апакаліпсісе. Што яны брагу рабілі. З фруктаў, з какосаў, штосьці такое там было ў іх. Не, з какосаў не было, з фруктаў было. Бо яны бачылі, як маўпачкі хлялі. Пераврадзіўшы фрукты. Індейцы накурваюцца. Я ведаю, што толькі ты, якія жылі на поўдні Амерыцы, паўночнай Амерыцы, вось тыя курылі, палілі шмат. І мескулін ужывалі яшчэ. Вось гэта я памятаю. А тое, каб яны там нешта іншае. Усе бы гэта была культурная такая традыцыя, карацей, я зразумеў. Не, ну я ж, вы ж ведаеце, я не гісторык, не халера, тому вы больш закідваеце такога цікавага. Мне цікава такое. Адкуль што пайшло, дзе хто ўзяў? Так, добра. Так, о, прабач, Божик, не ўбачыў ніяк, шукаю далей. Оу, гэта кепска. Спачуваю, гэта троху адымае нерваў. Я тут таксама, дарэчы, не так даўно нешта я перахваляваўся, ведаеш, вось калі ты, у сэнсе, калі я спрабую взяць гэты, атрымаць крэдыт на жытло, то так пачынаеш хвалявацца, то там нейкі маркер убачыш, то тут заўважыш штосьці не тое, божа, як мяне ўзяла паніка нейкая там. Потым я паразмаўляў з кіраўніцтвам, усё добра, карацей. Не ў сэнсе таго, што я там прыпёр да сцяны і сказаў: давай, дазнавайся, прызнавайся ва ўсім. Не, нармалёва паразмаўлялі ў сэнсе пра жыццё, быццё, заныццё, як у цябе было. Рубрика такая добрая. Ныццё забыццё. Вось, дык, карацей, я зразумеў, што тупа паніка, безгрунтоўная. Вось, супакойся, усё добра. Technical Support, Customer Success. Гэта адповедь для Максима. Я пакуль не панікую, я разумею.
А слухай, Вожык, а вось гэтая дзейнасць, яна хоць неяк падтрымлівае цябе ці не? Вось ютубская, той же Patreon і так далей. Яно ж, наколькі я памятаю, там не надта ўжо і моцна, але хоць на адсоткаў 20 яно пакрывае твае выдаткі на штомесяц ці не? Мы шукаем кагосьці, хто добра ведае сістэмы захавання дадзеных і сан. Ау. Не, гэта не да мяне таксама трапілі. Слухай, як было б цудоўна, калі б Вожык і Максім зараз аб'ядналіся. Да, трапіла б, было б так, карацей. На стрымы знайшоў працу. Ого, было, блядь. Прышпільна было б. Да, засталося б толькі яшчэ, каб IT-барада сюды заходзіў. З патрэбамі сваімі. Вырашалі пытанні па IT-шцы. Сонейка выйшла. Дзе? А, то вось яна наверсе. Колькі пылу ляціць. Ух, брудны трактор. Во, як Андрей знайшоў сабе кансультанта, так. Просто вось на стрымы сваім хоба. Patreon крыху прыносіць. Ну, бо Patreon, наколькі я разумею, ён мала адбірае сабе. Правда ж? Таму што YouTube там адбірае амаль палову, каля 40%. Patreon забірае значна менш. Карацей, трэба выдохнуць, все будзе добра. Наперадзе у нас лето. А вось, яшчэ вясна павінна быць, правда ж? А ну давай едь. Ты что? Patreon 10 забірае, яшчэ там ёсць усялякія камісіі, ёсць падаткі. Ведаю, вось калі я плачу Patreon, то там падаткі. І там ёсць опцыя пакінуць падаткі на цябе, каб ты іх плаціў, ці аплаціць твае падаткі самому. Такая опцыя, наколькі я памятаю. Можа, гэта не Patreon, можа, штосьці іншае, але памятаю, недзе вось на такіх донацілках я такое абіраў. Хутка трава пазеленее на падножны компера. Не, спачатку гэтыя, як іх вылецела з галавы. На дрэвах гэтыя з'явяцца немаладое лісце, як яно? Капца. Почки. О, па-расейску почки. Хаця па-расейску узгадаў. Это по-российску. Я памятаю, что у белорусской есть доброе слово. И штосьці оно вылетело з головы. Ну, я ж кажу, деменция. Холера, деменция, блядь. Мне яшчэ 40 с невялічкім гадкоў. І ўжо пачалося, разумееце? Да чаго мы дажыліся? Гэта ўсё экалогія. Вось Грета Тунберг не херню верзла калісьці. Гэта ўсё экалогія. У чалавека ныркі, а вось у раслін. У раслін іншае слово. У раслін іншае слово, пры гэтым добрае слово, прыемнае такое, весенняе. Бубочки! Во!
Капец просто. Дякую, Вожик, дякую. Сапраўды бубочки. Рыцан, вітаначкі. Дажынкі пачаліся. Не, яшчэ рано. Не, хаця тут, дарэчы, верасень, сапраўды, у самой гульні верасень, таму так, дажынкі. Не, мы рыхтуемся, мы будзем будаваць, калі заробім грошыкаў, будзем будаваць аўчарню наступную, другую, і потым збіраць грошыкі на перапрацоўку воўны ў тканіну. А дарэчы, ва ўсіх снег выпаў, ці толькі ў мяне ў Беластоку? Я яшчэ там бачу, што гэта Марго, спявачка, якая зараз у Харкове жыве, выпаў таксама ў Вільні. Но яна там добры посцік зрабіла, тыпу, зіма, ты што, чмурэла? 13 дзён до конца зімы, і снег выпаў, дзе-то было раней. Ляжыць крыху, не, ну шмат, мы нават з жонкою з'ездзілі на мясцовыя такія, як называюць, беластоцкі гарналыжны курорт, так бы мовіць. Не, сапраўды там цудоўнае месца, даволі высокія горы, але у лесе непасрэдна знаходзіцца, а таму да зямлі не так ужо і шмат снегу даляцела, але ўсё роўна было прышпільна. Было прыгожа, ой, налазіліся як сабакі, нават на возера выйшлі, там возера яшчэ было, вось пахадзілі па ім. Дышлі да больш за сярэдзіну, краце, як пачало трышчаць пад нагамі, бля, але ж мы просто спужаліся, паляцелі назад. Ну, краце, было весела. Так, уже хутенько 2 разы і ўсё. І мы ўсё падстрылі. Ну як усё, збольшага. Так, і гэта у нас што? Верасень, потым будзе кастрычнік, лістапад, за 2 месяцы нічога не павінна вырасці. Яно ж 3 месяцы расце ці 2 месяцы расце. У лістападзе, магчыма, будзе ўраджай. Магчыма. Можа, яшчэ ў лістападзе пазбіраем. Добры сенажаці, дзякуй, дзякуй, дзякуй. Давай, ты заходзь, калі што. Ух, і цяжка гэтаму маленечкаму трактару тут на ўзгорак паўзняцца. І ўсё, паехалі ўніз. Зараз зачэпім яшчэ варашылку, каб у нас было сена. І ўсё. Потым валкавую жатку, потым усё гэта ў цюкі запакуем. Цудоўна выйдзе. Вырвае, ты што паспеў за сёння зрабіць ужо? Адпачываў проста. Ці можа ром выходзіў. Учорашні з Макдональдсом. А, здымкамі займаўся. Малайчына. Зганяў на шпацыр, монтаж, то і сё. Нармалёва.
шмат чаго паспеў. Все, складаемся. Гэта прыблуды. Так, поднимемся. Тик-тик-тик-тик-тик. Ось так. Все, потым помыем. Зараз усё гэтае завершым. А уже потым займемся знешнім выглядам, каб усё адмыць. Так, бачу, слухайце, зноўку людзей насыпала. Па 4 чалавекі там і там сядзяць. Вітаю ўсіх, вітаю, шаноўныя. Эць. У нас тут паспела траўка. Зараз зберем грошыкі з усяго гэтага. Будзем будаваць сабе другую аўчарню. Ну і, безумоўна, яшчэ там, я думаю, што нейкая зерніка паспеў, кагосьці трэба будзе сабраць ураджай зерня. Зарабіце на гэтым. Дарэчы, можа, пакуль я тут катаюся, там і вісіць штосьці. Такое, а гэта ж можа рабіць і бот. Не толькі мы можам гэта рабіць. Так, 2900, за што? Нейкія буракі хіба што, не? Моркву. Не хочу, не, камни не, опрыскивание не, посев не, прополка не разумею, а где поделися? Збожжа, пшеница, где это все? Няжо никто не саджал в этом году. Old school, вітаночки тебе, шановний, як ти, що ти? Штось ти у минулий раз, коли ми з тобою розмовляли, ніяк зусім. Сили згубивши. Сподіваюся, зараз усе добре у тебе? Сьогодні ж неділя, як-ніяк. Сервери батли не працюють? Батли Battlefield? А що здарилося з ними там уже? Хтось накатив обновлення і пішов на виходне? Як це, звичайно, і буває. Ти нормально, як завсёды? Ні, мені часом подається не завсёды. Часом ти вже такий песимістичний буваєш, що просто вах. Гэта вы там з БЧБ геймінгом записали кудысьці. Не ведаю, мы нікуди нікого не записывали. І списка у нас нема. Насамрэч ёсць. О, до речі, бачиш, тут ще зелене є у нас. Ну і БЧБ, безумовно, так само є. А ну. О, правильна табличка.
Я б насамрэч сёння яшчэ пагуляў бы і у танкі. Штосьці такі настрой ёсць, штосьці актыўнае, хочацца не катацца па ферме. Што скажаце? Можа паганяць, пабудаваць аўчарню. Вось, і перакінуцца на танкі і зрабіць пару катак. Збіваць хпшкі ворага. Гучыць як план добры. Мне таксама падаецца, таму што нешта вось я так на перспектыву нейкую падумаўшы пра тое, што тут трошкі зарабляць тое сёе рабіць, але ж гэта было, знаю, ведаеш, вельмі добра, калі б хтосьці са мной таксама быў у чаціку. Не ў сэнсе ў чаціку, а ў сэнсе таго, каб гулялі разам. Тыпу нейкія такія сітуёвіны, як у сноўранера, на пустым месцы перакуліцца, каб цябе потом цягалі за жабры. Вось, каб паставіць на колы. А так, штосьці актыўнае хочацца. Учора, дарэчы, ж было вось зранку няблага там з Mass Effect, мне падабаецца, як яно там ідзе, але ўжо ўвечары гэты Cities Skyline, ой, щось я напрыканцы ўжо нават стаміўся. З гэтымі, бляха, краматорыямі ўсімі, крабламі. Ну, з вадой увогуле смешна выйшла. Просто. Марскую воду ў горад пампаваць. Нармальна, для гульні ўсё добра. Так і павінна быць. Можа, недзе так і робяць, я не ведаю, там у Рыа-дэ-Жанэйра якім-небудзь, а? Хто ведае, няхай распавядзе, але мне падаецца, гэта пахне лухтою. Каб марскую ваду можна было пампаваць у якасці пітнай вады. Праз апраснитель 2 разы прагнаць і гатова, но наколькі я ведаю, па-першае, падтрымка апраснителяў гэтых яна надта дарагая, бо я не памятаю, казаў табе, не казаў, я калісьці працаваў на ПЦЦ, хімічны канцэрн такі, і у нас існаваў апраснитель, і падтрымка ў нашых умовах, у беларускіх умовах, яна каштавала грашэй. На ўсе гэтыя элементы фільтруючыя, адваротны осмас гэты і так далей. Вось, таму, ну, скажем так, а марскую ваду уяві сабе.
Там же ж колькасць мінералаў, солі у 1000 разоў больш, чым проста звычайна вода з ракі. Так, олдскул, ну, не хачу нікому свае 48,3 вінрейта паказваць. Олдскул. Аго, давай удвоих пагуляем у танкі. У тебе ж ёсць мікро ці нема? А калі нават без мікро, то можаш так сам падлучыцца, проста моўчкі будзеш гуляць. Як табе ідэя? Трэба неяк у Майнкрафт зайсці ўсім. Не, гэта кепская ідэя. Вёску пабудаваць нейкую. Я, дарэчы, у Майнкрафт гуляўся адзін раз, бо малы, калі быў малы, старэйшы, ён маў ліцку. А, ты пакуль не дома, зразумеў. Ну, калі што, ты гэта, дай ведаць. Я з задавальненнем. Вось, і у малога я браў, так, мы гуляліся там з ім у Майнкрафт. Але зусім крыху там, я б нават не казаў, што я там штосьці ведаю пра гэтую гульню. Вось зараз, дарэчы, дзіўна, але малы гуляе ў Roblox пастаянна. Бо гульня па сутнасці сваёй з'яўляецца нейкай пясочніцаю. Вось, і там, нягледзячы на тое, што графічныя патрабаванні там нулёвыя, узроўню zero. Вось, но ён усё роўно гуляе ў гэтай Roblox, знаходзіць там нейкія гульні даволі такія, падаецца, што не тое, каб прыгожа, але разумныя. Всялякія хорары ў тым ліку. Спакойна сабе з сябрамі гуляе. Я ў 16 гадоў, калі што, гуляў уже больш сур'ёзныя гульні, тыпу Балтла, была КС-ка. Ось на такія гульні мяне цягнула. Duke Nukem быў безумоўны. Думчык. Старкрафт першы быў, наколькі я памятаю. Але потым ўжо з'явіўся. Так што вось такія справы цікавыя. Сённяшнія дзеці, яны здзіўляюць гэтым, што не патрабавальныя да графічных гэтых штук, як мы, напрыклад, фанацелі просто. О, графіка, с ума, з глузду з'ехаць. Ты ж казаў тебе за 50, за 40, не за 40. Мне яшчэ 50 няма. Я, калі адбудзецца, я табе паведамлю. Калі мне будзе 50, калі тебе 16 было, КС-кі яшчэ не было. Магчыма, нешта блытае, магчыма. КС, я памятаю, была сюжэтка КС, але вось толькі я з даволі складана прыгадваю, колькі мне ў той час было. Здаецца, малы яшчэ быў. Бо спачатку я пагуляў у сюжэтку КС-кі, а ўжо потым непасрэдна ў КС-ку мы гулялі з сябрам. А можа, слухай, я быў ва універсітэце ўжо нават. Слухай, я не памятаю. Малы быў. Не, мне падаецца, гэта былі... Можа, нават другі курс які? Так. Другі, трэці курс. Недзе там, карацей, гэта было. Ва універсітэце, так, гэта было. Сапраўды, ты правы. Old school, так. Ну, КС, гэта недзе 2000-ны. Во, так, гэта былі першыя курсы мае. Так, не памятаю. Вось калі у гэтым дыяпазоне, так, гэта мае першыя курсы. Let's think about what we love and not what we hate at all. Yeah, let's think about what we love and not what we hate at all. She is thinking about what could happen to her right now. I wonder what she is afraid of. How come her down? Touching grass, feeling lost. I think I need a break up. But it makes no sense, 'cause I am
Так, что, слухать, уже 40 хвилин пролетело, ничто себе. А мы толькі другі этап працы робім. Бляха, колькі яна часу патрабуе гэтая гульня. З глузду з'ехаць. Let's think about what we love and not what we hate at all. Yeah. Let's think about what we love and not what we hate at all. She is thinking about what could happen to her right now. Oh no, she is afraid of how come her down. Так, что еще там? А вы, стримерсаў беларускі склад нейкі не думали арганізавацца? Дык ёсць же, што хто любіць гуляць у склад і гуляюць. Дык і мяне зацягваў таксама. Тут і на ютубе ёсць Ян, які вельмі часта гуляе ў склад, ён мяне спачатку туды зацягнуў. Але просто ведаеш, я ўжо далёкі ад такіх гульняў. Мне не атрымліваецца гуляць. Я ўжо нават калі нешта там удалося, апошні раз, калі я гуляў, з дапамогою Яна того ж зрабіць пару кілоў, пару ведак неблагіх, але ўсё роўна задавальнення не было, тому што тут бляха на твою галаву падае асэнсаванне таго, што ты просто ўжо стары для такіх гульняў, цябе не атрымліваецца гуляць у іх добра. Ёсць жа на твір... ты пра гэтае. Сквад суполку. Ёсць. Чакаю, Шагрэль, Рэйвен, Лепус, яны даволі часта стрымяць разам, і куткі таксама. Яны гуляць там у нейкую стралячку, якую я нават не гляджу. Мне такое не цікава. Там нейкія шпіёны, ось нешта такое. Адзін за адным бегаюць. А так ёсць, у нас агульны чацік ёсць, там усё гэта абмяркоўваецца, гэтыя рэчы паміж сабою. Увогуле, твічоўскія стрымеры, яны даволі так плотна сябруюць. Дзед, я толькі зараз разумею, што мне зноў трэба ездзіць на працу. Ну так, а не думаць цэлы дзень, каб рабіць. Гэтая думка, мне падаецца, проста ўварвалася ў твоё жыццё ўчора. Што б зрабіць? Толькі ў чаціку няма? У яком? Пра што ты кажаш? Пра які чацік? У іншы белстрымерс. Ну, дык там спецыфіка, што гэта стрымеры сядзяць. Там не тыя, хто відосы піляць. Там менавіта стрымеры ўсе. Мяне ж тады зноўку ж гэты Рэйвен па прапанове сваёй зацягнуў. Нядаўна, там, можа, месяц які таму. Гэта так, ты ж быў тады, дарэчы, на тым стрымы, калі ён прапанаваў гэтае контент-мейкер, ну. Так. Пры гэтым просім яшчэ дадай да гэтага, што твічоўскія стрымеры чамусьці не любяць YouTube, я ўвогуле гэтага не разумею. Бо шчыра, мне гэта ніяк не мэтчыцца у галаве, чаму так, навошта. Якая розніца, дзе свой контент паказваць, стрыміць і ўсё такое.
Зноў лепус кудысьці падзеўся, як з'явіцца, запытаеш, можа ён бульбу саджае, хто яго ведае. Ведаеш, такую, як яе называюць? Ёсць азімыя, ёсць яравыя. Вось, азімую бульбу ён саджае. З'явіцца, нікуды не падзенецца. Адразу ў сне. Я мяркую, што ўсё ж такі пад снег, а не ў снег. Мне з усіх, дарэчы, лепасаўскіх гульнях вось Вядзьмар добра заходзіць, таму што ён таксама лутаецца там добра. Я такое люблю, за такім паназіраць. А хто яго ведае, сапраўды, трэба запытаць абавязкова і разабрацца з усім гэтым. А то ж, як там было, чакай, ты любіш прыгадваць, там размандыківанне ўсё гэтае. Гэта трэба прасякаць адразу. І дропы з КЦД. А што, дарэчы, old school наконт стрымераў суполкі ў твічы, дык мне падаецца, усе стрымеры яны маюць унізе, калі ты на канал заходзіш, прыбачце, гэтая, там такая лента ёсць, у мяне яна ёсць, я проста яе скапіяваў кагосьці, уже не памятаю. Шмат хто робіць так, што тыпу стрымеры, якіх ты рэкамендуеш. Ось, і я проста туды ў гэтую ленту упіхаў усіх, каго ведаю на твічы. А, гэта не тое, што ты маю на ўвазе. Ну, зразумела. Пачнуцца вымачкі, да, і размандыкаванне. Во-во-во-во. Вось гэта ўсё. Таму кантраляваць гэтых беларусаў трэба. Асабліва лепусаў. Всё такое. Лепус, калі ты гэта чуеш, прабач, я не сур'ёзны. А то зараз данясуць яму. У чорны спіс нейкі занясе і ўсё, і да пабачэння. Так, мы нарэшце паварушылі сена. У нас атрымалася добрае сена. З клеверам, я спадзяюся, з канюшыны, прабачце. Макс піша, я з стрымоў лепуса захаваў сабе некалькі файных трэкаў у Spotify. А, то бок тое, што ён часам уключае там, калі ты закінеш яму не капейчыну, а гэтую балы, то ён уключае. А я не ведаю, яшчэ кажучы, калі казаць пра беларускую аўдыётэку, у мяне яна ў асноўным складаецца з рок-музыкі. Вось. Апошняе, што я дадаваў з такіх груп, гэта было «Дай дарогу», як вы разумееце, вельмі даўно. У годзе прыкладна 19-18. Так. А давай, включайся. Бо я люблю такой панк-рок, звычайны рок, рэдка метал. Але вось каб струны рвалі, гэта маё. Я такое люблю. Так. Адзінае трэба падымаць, зараз трэба будзе заўсёды. Так, ось сюди. Так, до речі, сьогодні у Литві святкують День... Ого, ну то віншую, ти ж все ж таки екзамен здав на ведення литовських законів і традицій. Це добре свято. Так, усе підбираємо, нічого не покидаємо, навіть на дорозі. Так, там добрый плейлист, я там навучыўся лепуса... Прыцягваеш увагу лепуса да нямецкіх песень, зразумела. Так, я памятаю стрым, дзе ты там прасіў яго нешта такое ўключыць. Ты здаваў экзамен на веданне літоўскай канстытуцыі, я памятаю.
Так што давай ты мне гэта не адбрэшашся ўжо. Во, мову і канстытуцыю. Пра традыцыі нічога не было. А калі казаць, дэмакратычная традыцыя ў такім выпадку было, ці не? Канстытуцыя ўсё ж такі гэта дэмакратычная традыцыя. А дарэчы, як літоўцы святкуюць канстытуцыю? Дзень незалежнасці, давай так. Штосьці робяць цікавае ці не? У іх быў свой Лукашенко ў 20-30-х. Не, гэта я не ведаю, дарэчы. Антанас Смятона? Сур'ёзна? Мне падавалася, гэта нейкі жарт з твайго боку, што нейкі чалавек, які мае як яго, ну тыпу прозвішча, якое неяк нагадвае Смятану. Какое ведаеш? Жартик кшталту... Ой, штосьці не прыпаехаў. Збіраем, добра. Кшталту як чыноўніцтва ў Савецкім Саюзе. Штосьці падобнае. Рэальны персанаж, зразумеў. Так, все. Ты пачаў таксама канстытуцыю мяняў, обнуляў срокі. Карацей, весяліўся. Не, мы усе людзі аднолькавыя. Вось гэта я зразумеў, ведаеш, што пераехаўшы ў Польшчу, я зразумеў, што усе людзі, усе народы аднолькавыя. Абсалютна. Вось як у гэтых гульнях, ведаеш, касмічных эпіках, дзе ёсць проста чалавецтва жыве на гэтай планеце. Вось такое яно сапраўды ёсць. Якая ў цябе раса ці нацыя не была, ты проста чалавек, і ўсе яны аднолькавыя. Я гэта пачаў разумець яшчэ, калі сутыкнуўся вельмі плотна з супрацоўніцтвам з немцамі, бо першая кампанія, у якой я працаваў у айцішцы, яна плотна супрацоўнічала менавіта з імі. І там, бляха, заўсёды было. Вось тое самае, што ў нас і ў Беларусі. Вось дзе ты не будзеш працаваць, з кім ты не будзеш працаваць і ўзаемадзейнічаць. Вось гэтыя намёкі на адкаты, на нейкія схованкі ад падаткавай сістэмы, спробы абхітрыць, прабачце, наябаць, каб табе больш у кішэню трапіла. Неважна, гэта ўсе нацыі робяць, абсалютна. Жарты абгрунтаваныя на адным і тым жа ж. То бок, потым яшчэ памятаю, некалі там выкідваў у YouTube Кац пра менталітэт, пра ментальнасць людзей. Тыпу, вось гэтыя думкі сапраўды трапляюць вось у тое, што у маёй галаве ёсць наконт усіх людзей. Няма менталітэту, ёсць толькі нейкія такія культурныя часовыя традыцыі, ўсё. Па факце. А так, усе людзі аднолькавыя па ўсёй планеце. Так, ёсць афіцыйная частка, флагі вывесілі, будзе 6. Чакай, зараз. Так, запаляць 16 вогнішчаў на плошчы перад парламентам, колькі ты ў дзяржавы не варой, а свайго не павернеш. Скраў у чалавека – гэта грэх. Скраў у дзяржавы – святы долг. Гэта твой абавязак. Вось так у маім дзяцінстве казалі.
Ой, так, до речі, на твічі у мяне 44 фолавера. Яшчэ 6 трэба, каб дасягнуць наступнага ўзроўню. І ведаеш, што ў ВРВ, калі я добра і шчыльненька прачытаў усё тое, што напісана на твічы, то дзякуючы гэтым 6 фолаверам мне пачнуць нешта там плаціць нават. То бок 50 падпісчыкаў, у сярэднім 3 чалавекі на стрымы, і там ужо штосьці павінна ісці, там ужо штосьці з'явіцца цікавенькае такое. Я вось усё жду, дзе гэтыя 6 чалавек з'явяцца і калі яны з'явяцца, каб паглядзець, што ж там адбудзецца. А то нават олдскул пісаў тое, што трэба нейкія там не дропсы, а нейкія, ну, балы вось гэтыя, якія скідваюцца, як там Рейвен. Папі вадзіцы вось на гэта ўсё, ды ў Лепаса там пастаў музычку нейкую вось на такое, можа гэта з'явіцца магчымасць. 6 чалавек усяго засталося. Так. Ёсць. Так. Дык я і кажу, патрэбен беларускі сквад на твічы. Ну, гэта хто любіць твіч. Олдскул, я тебе так скажу, што твічом жа ж я не цікаюся. Я ж, напэўна, адпавядаў на такую нейкую гісторыю, што мяне Рэйвен сюды зацягнуў на твіч. То бок я ж на ютубе сядзеў больш, чым за паўгады. Вось, выключна. Монтаваў відэа, там выкладаў усё такое. Таму мне падаецца, калі ты ўжо на твічы знаходзіш хоць аднаго стрымера, вось як я з Рэйвенам пазнаёміўся, дык пасля гэтага я, ну, напэўна, дзень я пазнаходзіў усіх. Вось яны проста, яны звязаны такія ланцужком, адзін за адным. Потым глядзіш аднаго, і там нехто ў чаціку з'явіцца, і ён там пачне з імі размаўляць, такі, хоба, гэты чалавек ужо даўно не стрыміў, але вось ён таксама стрыміў. Узяў, падпісаўся адразу і ўсё. Алексей, вітаначкі, я не згодны з тым, што ўсе людзі аднолькавыя. Чаму? А ну, доказы давай, што гэта такое? Я вось, напрыклад, упэўнены ў гэтым. Я, калі што добра ведаю людзей, добра ведаю псіхалогію, я так лічу, у мяне атрымліваецца прагназаваць і прадказваць іх паводзіны, я кажу, што ўсе аднолькавыя. Усе людзі... Мы зараз кажам пра суцэльнасць маштабу народ. Давай вось так. Народ. Вось ёсць нацыянальнасць, вось беларусы, палякі, немцы і так далей. Гэта проста людзі. Розніцы не будзе. Але калі браць шчыльна аднаго чалавека ці другога, тут безумоўна. Безумоўна, розніца будзе вялікая. Як нядаўна сказалі дзесьці пра жанчын, штосьці было такое, што вы там найпрыгажэйшыя. Хтось такой, прабачце, гэта проста вось учора пачуў літаральна. Вось. І чалавек напісаў, што не ўсе жанчыны прыгожыя, аднолькавыя. Ну, тыпу, кветкі нашага жыцця. Не-не-не, тыпу, такія, як Качанова, выкресленыя з гэтага ліку. Ну так, гэта, прабачце. Вось прыдумалі нейкую цікавую актыўнасць і буду цябе на твічы глядзець, каб балы вытрачаць. Во, сапраўды, так. 6 чалавек яшчэ засталося. Спадзяюся, хуценька яны набяруцца. Узаемаадносіны паміж індывідамі ды дзяржавай. ВРВ да чаго гэта? Качанова сапраўды страшна. Не, чакай, у яе ёсць муж. То бок, хтосьці ўсё ж такі палічыў, што яна не страшна, што яна нармалёвая. Можа, некалі яна і была такая, не ведаю, там у 80-е, так? У савецкай дзяржаве. Я яе не бачыў. Ось, і тыпу, ведаеш, адзін раз патрапіў так вось на ўсё жыццё. А паміж індывідамі да дзяржавы, да твоей думкі, што людзі аднолькавыя?
Сапраўды так, гэта таксама можа быць. Гэта праўда, таму што вось колькі я ў Польшчы сяджу, нягледзячы на тое, што палякі жывуць добра, на мой погляд, вельмі добра, і дзяржава вельмі добрыя рэчы робіць. Усё роўна проста кожны вось кого я ведаю палякаў, каб ён сказаў нешта добрае пра сваю дзяржаву, не дачакайся. Ён за грошы? Рыцан, магчыма. За ўладу і грошы, магчыма. А можа яна яго прымусіла, слухай. Можа яна не толькі ў дзяржаве там кіруе неяк, але і ў сям'і таксама, тыпу, яна сказала, што будзе так. І ён такі, добра. Як яе, Наталля? Ён такі, добра, Наташа. Всё будзе зроблена. І ўсё. Можа пакетик выкарыстаў, можа. Сапраўды, можа ён проста пакетик выкарыстоўваў. Мне адразу згадаўся гэты вельмі жахлівае кіно, памятаеце, калі там такі цемнаскуры хлопец пазнаёміўся гэтай пачвары, якая там забівала ўсіх. Яе твар быў такі жудасны. Але хлопцу вельмі хацелася пашпіліцца. Ён накінуў ёй гэты папяровы на галаву. І там недзе ў шафе прыціснуў. У Амерыцы 50 адценняў шэрага і містер Грэй, а ў Беларусі 50 варыянтаў начосу і так, і Качанова, так. Дарэчы, штосьці гэты трактар у гэтай часціне, ён так скача даволі няблага па гэтаму сену. Мне падаецца, у 22-й часціне там усё больш-менш спакайней было. Тыпу, ты едзеш па сенец, ты едзеш яшчэ дзе-небудзь, і трактар не рэагаваў на гэта, а тут трэба падруліваць пастаянна. Стырно гэтае круціць у розныя бакі. Просто сено больш цвёрдае, чым што. У параўнанні з чым. Я вось колькі сена не загатаўляў у вёсцы, ніколі не адчуваў, што яно цвёрдае. А тым больш проста вось скошанае ды паварушанае. Так, Алексей, у розных нацыяў свой парог уседазволенасці. Напрыклад, Беларусі расіна інтэрнэт, узровень нахабнасці і прынцыпова розны. А гэта акурат такі ёсць культурная розніца. Культурная розніца. Гэта, па сутнасці, можна аднесці проста да таго, што ты змяняеш абставіны, навучаеш новым паводзінам гэту зграю людзей, назовем так. Вось, і ўсё. Гэта ўсё навучаецца. Калі б у беларусаў была магчымасць таксама рабіць тое, як робяць расейцы, тыпу, ёсць закон, але гэты закон, ну, ён проста існуе ад Масквы. Чым далей ад Масквы, тым менш уплыву гэтага закону. І вось тое самае робяць людзі. Вось і ўсё. Але беларусы не такія, бо беларусы заўсёды шчыленька жылі, і для іх закон гэта святое лічы. Пакуль у 20-м годзе хтосьці не сказаў, што гэта не так. Ці параўнаць цёмнаскурага француза і светласкурага, ну, гэта ж зноўку культурная розніца. Адзін эмігрант, па сутнасці, а другі
не іммігрант. То бок выхаванне. Аб гэтым добра, дарэчы, пра цёмнаскурых, светласкурых было, мне падабаецца фільм. Я упэўнены, што ты, Алексей, глядзеў яго. «Зелёная книга» называецца. Там, дзе італіец у Амерыцы, так, ён быў целаахоўнікам і гэтым кіроўцам машыны цемнаскурага піяніста. Класны фільм, мне вельмі падабаецца. Таму раю да прагляду, калі што. Я яго ўжо, мабыць, разоў 5 пераглядаў. Я б яшчэ паглядзеў. Вось гэта культурная розніца там вельмі добра падкрэсленая. Так, уперад трошки. Все, можна? Можна. Людзі самі па сабе розныя ва ўсіх адносінах, безумоўна. Адзін чалавек адрозніваецца хаця б на 1% ад другого чалавека. Гэта факт. Але калі ты бераш маштаб паводзінаў, тыпу, ведаеш, гэта сацыяльная псіхалогія, такі тэрмін. Ён працуе для ўсіх нацый без выключэнняў, без усялякіх выключэнняў. Так, угрупаванне. Ой, вай, што беласкурых бандзікоў французаў не маці шо. Ой, блядь, я не туды гляжу, прабачце. Паехаў просто ў бок. Так, у мяне калега, у яе мама, ды ты эмігранты з Алжыру. Ну ты ўжо пра свой досвед. Так, хутка пабудуем другі будыначак такі самы. Блядь. Каб цябе, блядь, курва ты. Ай. Это ўсё з-за таго, што трактар гэты падскоквае на гэтым сене. Падаецца, што едзеш роўна, а ён хоба. Сюрпрыз, сюрпрыз. Так, не трэба параўноўваць праз прызму расійскай прапаганды, таксама не. Мне ведаеце, калі гэтыя размыліся разуменне гэтых менталітэтаў, гэта такое. Я памятаю, што калі у гандлі працаваў, то на адным з навучанняў нават была такая тэматыка, як працаваць з тымі, як працаваць з гэтымі і гэтак далей. Вось, а потым жа щось, кажу, перайшоўшы ў айцішку, у мяне адначасова ёсць магчымасць параўноўваць проста некалькі нацыяў. Тыя ж самыя датчане, тыя ж самыя амерыканцы, ірландцы. Вось, і ўсё гэта адначасова, камунікацыя ідзе з усімі адначасова. Ты проста разумееш, што пераследуюць усе адны і тыя самыя мэты, рэагуюць на стрэс адначасова. Аднолькава, прабачце, аднолькава. Праблемы нейкія ўзнікаюць, рэакцыя аднолькавая ва ўсіх. І тое, што казалі там пра менталітэт, пра складанасці камунікацыі нейкія, гэта проста, такое выключэнне з правілаў, што проста капца. Аказалася, што ўсе людзі камунікуюць аднолькава. Адзінае толькі вядома, што ты не павінен сабе, калі ты ведаеш, што амерыканцы больш адкрыта, ці займае менш часу, каб наладзіць добрую камунікацыю, але каб асабіста добрую, то для гэтага не трэба быць амерыканцам, для гэтага табе трэба быць добрым чалавекам, добрым спецыялістам. Фільм файны? Так, Алексей, фільм файненькі, вельмі добры, мне вельмі падабаецца. То бок, каб да цябе адносіліся добра, табе самому трэба проста быць добрым, і ўсё.
Вось, дарэчы, аб гэтым, што цікава, у Польшчы я гэтае пачуў ад псіхолагу ў садочку, у свайго малодшага сына. То бок, я з ёю там пачаў спрачацца наконт таго, што беларусы прыехалі, ці гэта добрае, ці гэта кепскае. Вось, і кажу, што, ну, усе, каго я ведаю, усе добрыя, усе, хто выехалі, гэта добрыя людзі, і так далее, і так далее, і так далее. Працавітыя. Вось, яны выступілі за маральныя прынцыпы свае, за адстойванне справядлівасці і разуменне таго, як павінна працаваць дзяржава, якая накіравана на падтрымку свайго нацыянальных інтарэсаў, ну і гэтак далей. А яна кажа, не, тыпу, ну, вы памыляецеся, таму што у іх у гэтым садочку працавала ўжо некалькі беларусаў. Яна проста распавяла, як яны сабе паводзілі, сапраўды яны паводзілі сабе так, як паводзяць, прабачце, гаўно нейкае, якое я асабіста ведаў, вось таксама, якія працавалі тымі самымі ж настаўніцамі, ці як, ну гэта не настаўніцы, як за дзецьмі, хто там глядзіць у нас у садочках, нянечкі, типа. Вось, я ведаю, што проста ўсё залежыць ад чалавека, і сапраўды, што сярод беларусаў вайна хапае, бляха, і па ўсяму свету гэтага вайна хапае. Хтосьці леніцца проста, лайдак па жыцці, ну, вось ад яго ўражанне будзе адное, што ён лайдак. Я могу сказаць адно, што ўсе мы не расісты, але калі рэчыць пра цыган, ненавіжу расістаў, ненавіжу расістаў і неграў. Гэта я памятаю, жарт такі быў у 90-е. Па сутнасці, ўжо ж зараз існуе. На нейкім атрыцанні, дзе выхавацелька, так. Выхавацелька, так. Суджаю, так. Кепскае слово. Я сказал кепское слово, я сам себе осуждаю. Ну ўсё, мы нарэшце валкі зрабілі. Зараз будзем ужо збіраць гэта ўсё багацце, будзем прадаваць. Так, і, чекай, а де наш, ось наша сіновозка. На жаль, шаішка тут не робіць гэтую працу. Не хапае мазгоў ёй. Все, поехали. Як казаў класік, my heart goes out to you. Так, што, адкуль гэта, пра што гэта?
Так. Назбіралі. Давай зараз паглядзім, дзе ў нас кошты самыя вялікія на сена. Бавоўна, гэта хутка будзе. Сена, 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 сыр. Фермерскі рынок. Амаль што аднолькава. Туды, туды. І там і тут расце, да рэчы. Поехали на фермерский рынок продавать. Илон Маск за секунду до чаго? Штосьці складанае жарты вырве. Я такого пакуль што не зразумеў. Да жесту гэтага. Угу. Пришпильно так назирать, правда ж? Да рэчы, я заўважыў, што на твічы як хлопцы нашы, дзяўчыны таксама не надта стрыміць па выходных. Учора я ўвогуле... Ой, куды я паехаў? Тут жа ж разгрузка. Учора ўвогуле, колькі там было? 3? Фацэтна, прабач. Так, фацэтна. Я ўсё забываюся. 3 стрымерасты ўсяго вялі трансляцыю ўвечара. Не так уже шмат. 2500 за один раз. Нормально, слухайте, 2500 за один раз, і там у мяне будзе, 20-ка, напэўна, будзе гэтых прычэпаў. То што, мне трэба разлічваць на тое, што ў мяне будзе 50 тысячаў? Што сабе? То мы адразу і пабудуем. Гэта аўчарню другую сабе. Цудоўненька. Так, ганяць аўдыторыю. Олдскул, так. Я зразумеў, пра што ты кажаш. Пра гэтую... Тут ведаеш, што цікава, гэта я на сваім канале заўважыў, што на мяне, на мой канал, не надта ўжо падпісваюцца людзі маладога ўзросту. Проста не тое, каб не надта, увогуле не падпісваюцца. Не ведаеце, яны чуюць неяк па... хутчэй за ўсё так і ёсць. Па думках, па разважаннях яны чуюць, што чалавек не зусім адпавядае іх узросту, і яны так у бок, паглядзяць, выйдуць і пайдуць. Неяк вось так яно выглядае пакуль што па статыстыцы ўсё гэтай і гэтак далей. А паколькі я бачу, што ў нашых твічоўскіх стрымераў, калі ёсць вялікая аўдыторыя, то вялікая колькасць гэтай аўдыторыі гэта украінцы. Вось. І вот акурат такі украінцы не ходзяць па ўсіх каналах беларускіх. Вось, гэта я ўжо зразумеў па Ютубе, таму што у мяне вельмі паказальным, падкрэсліваю, проста гэта такі паказальны. Гэта не тое, што я адзін на яго арыентуюся. Падпісчык такі, дзедаў унук. Ён неяк там заходзіў, вось, ВРВ малады ўзрост, гэта ніжэй 25. Вось, і... Ён заходзіў, ён падпісаўся, бо ён гуляе сам. І ў Евротрак сімулятар так выпала. Ён гуляе і ў Евротрак сімулятар, і ў танкі у сябе на канале. Але ён гэта робіць не сістэматычна. Ён часам знікае на месяц, спакойна абсалютна, то бок ён месяц нічога не робіць, потым прыйдзе 2 разы пастрыміць і зноўку на месяц знікне. Вось, і ў яго 2000 падпісчыкаў. І мы з ім так скантактаваліся ўжо спачатку ў чаціку, потым у дыскордзе.
Вось, што да чаго, куды чаму. І я, разважалі. Ён дзяліўся сваімі думкамі і гэтак далей. Некаторыя з гэтых думак, дарэчы, я ўжо спрабаваў зрабіць, і то бок ён не правы быў, што гэта дапаможа неяк. А я потым, просто цікавая асоба, і ўсё такое было аб чым паразмаўляць, я зайшоў да яго на стрымы. Вось, прывітаўся там, паразмаўлялі мы з ім коротка. Потым ён проста ў мяне вісеў на фоне, і я пачуў такое, што тыпу у яго запыталіся, тыпу, з кім ты там размаўляў. Ён кажа, што вось такі стрымер ёсць, там дзед Максім, ён сам беларус, а так далей. Вось, і уяўляеш, яго пачалі чмырыць проста-напроста. Чмырыць, таму што вось у людзей, адпаведна, ёсць калектыўная траўма ад таго, што у гэтай вайне Беларусь агрэсар. А таму без усялякіх сумневаў кожны беларус гэта па сутнасці. Калі не вораг, то дакладна чалавек, які не заслугоўвае увагі. Вось, адсюль вынік, які я раблю, што каб даказаць тое, што ты варты увагі, гэта выключная спроба, не спроба, як табе сказаць, а выпадак сам-насам. Вось калі ты сутыкнешся нос да носу з чалавекам паразмаўляеш, ён тебе стане давяраць. Вось як з дзедавым унукам адбылося. Але вось ягоная аўдыторыя ў большасці сваёй, пераважнасць большасці, не сутыкалася са мной, не размаўляла са мною. І таму іх іншае меркаванне. І калі ты береш такую сярэднюю медіану па ўсіх гэтых украінцах, вось, яна адмоўная. Вось таму, мне падаецца, аўдыторыя беларуская, яна ёсць. Але вось яна прыблізна 50 чалавек. Разумееш, не лічы? Усё астатняе гэта лічы, што украінамоўная. Так, атрымліваецца, я таксама дзед? Не, ты не дзед, Ларва. Дзед Максім з'явіўся ў мяне з-за таго, што ў танках людзі майго ўзросту гэта дзеды. Вось я так вырашыў назваць свой канал. А твайго ўзросту гэта не дзеды. Гэта звычайны гулец у танкі, калі што. Так што не трэба тут раздзяваць свой рот на мой нік. На гэтую перавагу. Толькі я магу звацца дзедам сярод нас дваіх. Гэта калектыўная траўма, таксама вынік жадання зарабляць на калій і нафце ды іншых таварах. Давай, гэта проста уласцівасці усіх людзей, давай так. Усе хочуць жыць хорошо і добра і выдатна. Вось, пры гэтым ніхто не хоча ваяваць, але чамусьці у кагосьці не атрымліваецца не ваяваць. Вось і ўсё. Тут я лічу, што не трэба краўдаваць на украінцаў. Нам трэба настойліва паказваць ім, што у 20-м годзе ўсе украінцы, якія не падтрымалі беларусаў, проста яны атрымалі тое, што адбылося. Давай так. О, Анюта, вітанушкі, шановная моя. Бачыш, мы тут ураджай ўжо збіраем. Мы ўжо тут і валкі панарабілі, і вось зараз усё гэтае збяром. Апошні, я мяркую, у нас прычэп, які будзе, ён не будзе цалкам, а мы яго адразу сюды ў аўчарню кінем, а ўсё, што застанецца там вось збоку складзем, каб гэта было нам на зіму. Вось, так што... І гледачы на тое, якія прыбыткі мы зараз атрымліваем, мы ўжо сёння пабудуем другую аўчарню. І я пайду гуляць у танчыкі. У танчыкі паеду гуляю. Будзе, можа, на нейкага Мауса сесці. Ці наадварот, на МБТ пафарміць. Не хочацца, дарэчы, пакуль што не хочацца на МБТ фарміць. Хочацца нейкую десятку выкачаць. Трэба паглядзець, што там у мяне блізка. Можа папакутаваць на Т-110.5. Дарэчы, олдскул, што скажаш? Як табе стрым на Т-110.5? Няхай сабе на ім не атрымліваецца, але ўсё роўна
Першую ступень-то раблю на ім. Можа майстрам атрымаецца. ВРВ так любіць. А што? А чаму гэта толькі ВРВ? Усе любяць сырнікі? Хто не любіць сырнікі? Ёсць тут такія людзі ў чаціках, а? Салодзенькія, смажаныя. А можна і на 110... А, у мяне няма 110-го, трэба прокачваць яго. На жаль, я не качаў яшчэ. І я пакуль што не планаваў, дарэчы, я думаў, калі качаць, то гэта будзе з кітайшчыны. Гэта павінен быць у мяне ВЗ ж там 111А5, ці неяк так ён называецца. І 121Б, вось гэта. А, можна і на 110,5, усё зразумеў. Во, мне гэта таксама падабаецца ідея. Во, паспрабуем нешта зрабіць на Т-110,5, паспрабаваць знайсці пазіцыі, карацей, як гуляць на ім сёння ў рандоме. Я разумею, што ён не надта актуальны, але можа удасца знайсці што-небудзь зрабіць. Мне падаецца, ён кожны стрым уходзіць, сыходзіць, каб пасмажыць сырнікаў. Не, падаецца. Наколькі я так вось прыгадваю, то на гэтым тыдні ён яшчэ не смажыў на маім стрыме сырнікі. Ну, але сапраўды, так, што тыдзень дакладна іх есці. Нікуди я не сыходжу, каже ён. БЗ-68 я качну... Ой. Я качну нешта такое. БЗ-68... Гэта японец, мне падаецца, не? З фугасамі які. Там фугасамі добра так дае альфу. Китаец. Ён такое, таму што брані няма, наколькі я вось памятаю. Я прыгадваю, што, праблемаў, каб прабіць яго, у мяне няма. Супраць мауса гэта ўвогуле папера. Таму што ён зверху на яго глядзіць, прабівае абы куды. Трохі ёсць, во-во-во. Я памятаю, што у яго яшчэ ж гэтыя шокі на вежы, яны таксама прабіваюцца на Е75 нават. Я ўжо маўчу там Т-10 ці нешта падобнае. Месца ведаць трэба. А, я памятаю, яшчэ трапляю ў лючкі, хаця яны выглядаюць нібы маленечкі, але ўсё роўно там залятаю ў гэтыя лючкі. Прычым там з абодвух бакоў яго лючкі, справа і злева. Так, Макс, я вось... О, малайчына, прыемнага вечару і табе таксама з жонкаю. Прывітаннешкі перадавай і добрага вам шпацыру. Гэта вельмі шляхетна. Каб пашпацыраваць пайсці. Пайшла тушыць бульбачку з мясам. Ідзі. Каб яно смачнае было. Так, выдатна. О, уже 113 тысяч. Уже 113 тысяч. Бабосики цякуць у нас сёння. По 2500 за ходу. Хто б не... Ось скажыце мне, хто б не марыў, каб вось так зарабляць, як вось зараз у гэтай гульні. По 2500 за прычэп сена. Сёння, вось зараз, 8 гадзіна раніцы, лічы 9 гадзіна раніцы, мы да абеду заробім 50 тысячаў. Я б хацеў так. А дзе такі трактар знайсці? Ты б свіней разводзіў? Сур'ёзна? Чаму?
Вось у мяне в маёй галаве ніколі не было такого, я б свіней разводзіў. Вось карову, так, магчыма. Быдло нейкае такое, так. Але вось каб свіннямі займацца, не ведаю, штосьці ў галаву такое не прыходзіла ніколі. Хаве, я аднойчы пабачыў відэа, як людзі на свіннях зарабляюць, і спадабалася. А мне падаецца, у нас у Беларусі ніколі немагчыма было нармалёва зарабляць на свіннях, бо я, калі быў студэнтам, яшчэ ездзілі мы па гэтых фермерах нашых беларускіх, якія займаліся. Ну і такія, шчыра кажучы, эканамічныя паказнікі ў іх былі, ну, вельмі кволыя. Але тэхналогіі яны рабілі, дарэчы, еўрапейскія. Вось гэта мне падабалася, што нашыя фермеры, я кажу зараз пра гарадзенскіх фермераў, калі што, на всялякі выпадак, то тэхналогіі вельмі прышпільныя ў гэтым сэнсе. Прывабныя, было на што паглядзець. Не свінафермы. Так не, фермы у фермераў нашых нема фермаў, як такіх, то бок там, ну, 50, можа быць, галоваў. Хатнюю гаспадарку такую сваю. А, ну так, калі так, то зразумела ўсё. Ёсць шмат прыгожага ў гэтым, добрага. Бо я так узгадваю сваё жыццё на вёсцы з бабулею і дзядулею. Прыемненька так узгадаць. Тут парабіў, там парабіў. Ось, галоўнае не браць на сябе занадта шмат. Бо ў мяне, памятаю, быў сябра, у якога было па сутнасці, то бок бацькі вялі гаспадарку сваю, а сябра мой вёў гаспадарку сваю. Ну, вырашыў вось так вось займацца бізнесам, таму што тое, што займаліся там бацькі, гэта былі грошы плюс ежа, безумоўна, а тое, што ён рабіў, ось як ВРВ, дарэчы. Як ВРВ малінаю займаўся, той таксама займаўся, але ён рабіў грыбы, у яго былі гусі, ну, увогуле птушкамі займаўся, бройлерамі, тымі самымі уткамі, качкамі, прабачце, качкі, гусі, куры. Вось, потым конь у яго быў. Што яшчэ там было? Грыбы, я ўжо казаў, так. Грыбамі займаўся, але займаўся не шампіньёнамі, а вешанкамі. Ну, карацей, і, ну, чалавек быў заняты проста овер да хера. 24/7. Мне не вельмі падабаецца ў горадзе жыць, я б жыў з смелавічых якіх-небудзь. Там працы звычайна добра няма, і таму б сам на сябе працаваў бы. Дык а што перашкаджае? Да халеры ж у нас вёсак, дзе закінутыя дамы ёсць за $1000. Бяры ды жыві. Ды той самы, слухай, я вось зараз у Польшчы нават ведаю, што ёсць такое, што спакойна можна набыць сабе дом. Колькі вось, ну, і калі Анюта тут піша, што яна тут, то колькі дом каштуе? Нармалёвы дом. Вясковы такі у Польшчы. Мы недзе бачылі там гэтае аб'яўленне. Там 100 000 злотых ці колькі. З зямлёю, то бок ва ўласнасці. Ну, калі ласка, бяры. Уголовная справа, крымінальная справа, так? У Польшчы жыць не хочаш? А чаму не? А чаму у Польшчы кепска ты лічыш? Мне падаецца, у Польшчы вельмі добра. Мне тут шмат што падабаецца. Асабліва тут, калі я жыву вось на ўсходзе Польшчы, тут увогуле ўсё беларускае.
Тут едзеш на возера праз багнюкі, праз усялякія бляхы. Зерцалішкі, купішкі і ўсё астатняе. Ну прышпільна ж. Нібы і не з'язджаў. Яны па-іншаму жывуць. Не так уже і па-іншаму, павер. Такія самыя беларусы, а тым больш, што ёсць і беларускія вёскі, за калі ласачка можаш туды жыць, пераязджаць, дзе спакойна размаўляць беларускую, а не польскую. Не ўсе, таму што маладое пакаленне, маладое ў сэнсе таго, што такія 40 гадоў і меней, яны безмоўна польскую карыстаюцца выключна, але вось бабусі, дзядусі, усе гэтыя на беларускай размаўляюць. Такіх вёсак даволі шмат. Так, у нас уже 115 тысяч. Хутенько пайшоў бізнес у нас, а? Зараз будзе 18, так, 18. Супер. Missing little moments, it was easy just feeling alive. 2 a.m. wide awake, talking like we had the whole night. And I don't know if I said this right. No, I don't know how the days gone by. Missing little moments, it was easy just feeling alive. Every now and again, I ВРВ, малайчина, так. Коло крутится, лаве мутится. Все правильно. it's all that I needed to move on, to feel it. It's all that I needed. Вось у гэтым гульні падабаецца, што твае высілкі яны заўсёды акупаюцца. Тут не бывае такога, што ты нешта страціш выпадкова, толькі калі што, калі ты не ведаеш усіх механік, але калі ўжо ведаеш, як усё працуе, да, і ніякіх страт ніколі не будзе. Усё, што зарабіў, усё тваё. Searching for the moments I'm a little less empty inside. Few late nights 'cause nobody seems to make the time. And I don't know how to do this right. No, I don't know how the years gone by. Searching for the moments I'm a little less Так, ну мы яшчэ палову поля не прыбралі, але ўжо хутенька. Трэба будзе, дарэчы, неяк усё ж такі сабрацца ды купіць сабе іншы прычэп большы. Бо мне падаецца, там гэта маленечкі самы. Ну, бо ў мне тады, калі я купляў, грошай не было. Штосьці больше. Вось, а ўжо зараз разберомся з гэтымі авечкамі. То будзем абсталяванне сабе паляпшаць, жыць нібы феадалы нейкія, вялікія князі. I need it, I want that feeling. It's all that I needed to move on. Так. I need it. Павінна быць школа, магазин, добры інтэрнэт. І такое ёсць. Слухай, я памятаю, калісьці ў Беларусі рабілі айцішнікі, айці-вёску. Ды не адну, наколькі я памятаю. То бок яны працавалі у айцішцы і пры гэтым яшчэ гаспадаркай займаліся. О, тэма топ. Цікава, як у іх зараз справы. Searching for the moments I'm a little less 25. A little less 25. A little less. Searching for the moments I'm a little less 20. A little less 25.
Хутка першая партыя насмажыцца. І першая яна заўсёды самая смачная, мне падаецца. Таму што толькі-толькі вось з'явілася, гараченькая такая. І тебе ж трэба абавязкова яе паспрабаваць, пакаштаваць, як яна атрымалася, ці можа дадаць нешта. І салодзенькая, і з корачкаю такою, ай-вай. З малінавым варэннем. Оу. А варэнне купляў? Ты ж не сам варыў, правда ж? Ці перадала, можа, маці? Калі яшчэ было можна, то вот перадала. Ух, смакота, маць моя жанчына. Перадалі. Ай, выдатна просто. Ну, я табе зайздрошчу. У цябе сёння будзе смачнейшая вячэра. Складана сабе уявіць, што можа быць смачнейшае за тое, што ты будзеш сёння есці. Так, падабралі, выдатна. Дранікі з грыбным соусам. Не пагаджуся. Мачанка, во. Мачаначка з добрай шкварачкою, з яешанкою такой вось цягучаю, ведаеш, каб можна макнуць было вось туды ў жаўток гэты. З добрым, прабачце, з мяскам такім вось сакавітым. Вось, ну, тлушчык, безумоўна, каб там было ўсё вось на месцы такое, сметанка, каб была добрая, такая тлустая. О, вось, і бліны, каб былі не белыя, не шэрыя, а вось такое, ведаеш, палова была пшанічная мука, а палова была жыта. І вось проста трошачкі солі дадаеш, пасмажаш таксама добренька так, вось, каб яны былі і не надта танюсенькія такія, і не надта тоўстыя, каб хлебам не далі. Вось такія сярэдненька просто, вось так скруціш просто ў гэтую мачанашку. Ой, бля, вось гэта вось было б толькі. Пячонка 100% ад'е. Не, можна было б пакрышыць туды, ведаеш, вось пасмажаш пячоначкі трошачкі, літаральна. І вось туды пакрышыць вось такую дробненькую, каб яна не паштетам была, вось такімі кавалачкамі. Гэта быў бы просто пиздец, адрыў усяго быў бы, я табе кажу. А ты, дарэчы, слухай, на Палесе ж ты ж павінен быў мачанку есці, у вас там свой рэцэпт, дарэчы, ёсць. На Палесе, бляха, ну так, на Палесе. Я до тебе приеду осенью, и... Это что, погроза нейкая? У твоёй... То бок вы на драніках рабілі мачанку, так? Будешь мне экскурсию по Белостоку ладить? А чаго осені чекаць, та й такім выпадку ў любы момант прыязджай. Паважу цябе за руку тут, паглядзіш, што ў нас туды як. А у цябе не рабілі, а чаму?
Як так? У сэнсе, гэта ж так проста. Чаму не рабілі мачанку? Не прынята было проста? Агуркі, памідоры закатвалі, ну, гэта вядома, гэта ўсе робяць, ну, і мачанку ўсе рабілі, не? Паляндвіцу, ну, паляндвіцу, а кумпяк, чакай, за печу, вешалі кумпяк? Малочныя супы, зацірка, ну. Дарэчы, мне дзіўна, ведаеш, што у майго бацькі маці, яна рабіла зацірку, а у маёй маці не рабіла зацірку, то бок вось такія прыгоды, але ўмела рабіць зацірку, пры гэтым пры ўсім не надта смачную. Вось, своеасаблівую, я бы так мовіў. Не пайшло. Кумпяк не рабілі. Не, у мяне, карацей, у мяне, калі забівалі свінню, усё адразу, безумоўна, сала, паляндвіцу, усё гэта ў сундук, у куфар, ішло туды вось з соллю, там было 20 кілаграмаў ці колькі солі ў гэтым куфары. Усё гэта туды засыпалася разам з тмінам, з кмінам, усім вось гэтымі травамі, усё, што было, расло, усё гэта было. Потым бралі пальцанку, безумоўна, потым бралі кумпяк, то бок нагу заднюю, калі хто не ведае, у гішпанцаў гэта завецца хамон. Вось, усё гэта на палку, за печ, туды яно там сохне. Вось, усё гэта безумоўна вымачана ў солі. Ой, карацей. Столькі ўсяго было. Вандрабянка была, безумоўна. Хоць бы былі свае кабаны, была паляндвіца, кравянка, сала, паштеты, тонны две перакруціў. Ну, пальцанка, так, каўбаска, пальцем пханая, так. Куды ж без бальцанкі? Ты што? Гэта мяса на вецер, калі каўбаскі не зрабіўшы. Са свінні. Я памятаю калісьці, гэта мне было колькі год? Гэта мне было каля 12 год. Бабуля выгадавала свінню, ну, менавіта свінню, не кабана, а свінню выгадавала, і проста яна ў яе была даволі даўно, ну, карацей, парасяці яна там давала разы 23, і яна вырашыла ўсё ж такі ўсё, пусціць яе на каўбасы. Вось, і гэтая свіня была 200 кілаграмаў, мы, карацей, у 4, калі падымалі яе, мы ледзь не здохлі, літаральна, там просто гэтая драбіна, на якой мы яе паклалі. Перша драбіна была вельмі масіўная, самая моцная, якая была у хаце. Мы выкарысталі, каб яе заваліць туды, а потым, калі ўжо там, яе ж трэба падняць, каб разрабляць, карацей, ўсё як это, ну, кішкі даставаць усё астатняе, вось, і карацей, мы ў 4 там, у нас так калені трэсліся, просто капец. Ну, 3 дарослых і я малы, безумоўна. Мы там ледзь не падохлі, калі яе падымалі. Кабана такое сабе, а яны пахнуць, калі яйца не абрэзаць. Так, да паўгады, не на паўгады, там, да 60 дзён, мне падаецца. Ну, калі я добра памятаю, трэба адразаць, бо інакш мяса будзе смярдзець. Так, 2,550. Ну, троху паціху-патроху, але цана расце. Каб у мяне была магчымасць цюкі рабіць, я ўвогуле прадаваў гэтае сена па самых вялікіх коштах, якія толькі магчыма тут. Але кабаны таксама былі, калі што. Кабаны былі, толькі гадавалі іх колькі. Паўгады прыблізна, то бок 80 кілограм, там 70 і ўсё. І да пабачэння. А потым бабуля, калі ўжо старая была, яна нават і перастала гадаваць, яна іх проста прадавала адразу. Калі яны нараджаліся яшчэ малымі. Каб не займацца гэтым на свінаферму.
на вёску звычайна 2-3 кабаны проста каб пад свінку рабіць да ўсёй вёскі, так і ёсць. Ну не, ну гэта раней так было. Ужо пры маім жыцці такого не было, бо штучнае асемяненне выкарыстоўваліся, просто выклікалі гэтага ветэрынара з калгасу і ўсё. Толькі так і рабілі. Мы білі кабаноў там, дзе жылі дзед ды бабуся, быў такі дом на 8 кватэры, там быў такі драўляны шчыт, пад яго 5-6 пенаблокаў, сілікатных блокаў, так, мы на гэтым дарэчы, вось калі ты такое шчыт выкарыстоўвалі. Не, я раю, калі і прыйдзецца штосьці такое ў хаце рабіць, драбіна лепшая за ўсё, таму што ўсё сцякае і мыць вельмі лёгка. Вось, і таму драбіна гэта проста ноу-хау, якой выкарыстоўвалі ўсе жыхары нашай вёскі. Галоўна, каб вага свіні не ламала гэтую драбіну. Максы 200 кілаграм. Ну так, гэта ж і па сутнасці максімальная вага, якая ёсць у пароды, той, што выкарыстоўвалі у Беларусі звычайна. Ну, яна была такая не ружовая, а у гэтыя, бляха, з пятнамі чорнымі, такая ружова-чорная некая. Смалілі, потым мылі, потом скраблі, усё гэтае было так. Вушы ели, ты. Я памятаю, капец. Такое свято, слухай, у хаце, калі кабана завалілі, свінню завалілі. Вось, вушы гэтыя беларозавыя, ну... Усё абсмаліў, паскрабаў, пашкрабаў, усё, хоба, кусок вуха адрэзаў, сядзіш, грызеш сабе, як гуму. Вушы гэта делікатэс, во-во-во. Такой, я б сказаў, ведаеш, спецыфічны делікатэс. Смаку там асабліва ніякага не было, такого, каб вау, сказаць. Тыпу, вось я калі ўпершыню ў жыцці паспрабаваў язык ці сэрца, вось гэта вау, сапраўды вельмі смачна. А тут, ну, вуха і вуха. Всё, храшчык. Як там было слухаць у гэтых сучасных мемах? Калаген. Ты, потому что ты, Анюта, городская девчина. Вось, вухі, хром-хром, так. Я пра сырое, так. Пра гатаванне. А куды чакаю? Куды твае выкарыстоўвалі вушы свіні? Бо маі мы выкарыстоўвалі толькі на халадзец, больш нікуды, па сутнасці. Ну і так, маглі сабе вось выкарыстоўваць у якасці такой смакоткі. Тыпу руку ўзяў ды грызі сабе паціху. Мода была на хрумстыкі. Так. Смажылі, пяклі, тамілі. Вось я, дарэчы, калісьці ў рэстарацыі нейкай еў, што гэта было? Ну, тыпу такая, ведаеш, гаршчок з мясам. І там было, я памятаю, што свініна проста рознага кшталту. Вось там я памятаю, што вушы былі. І гэта адзіная страва, дзе я еў тушоныя вушы, ўсё. Ну, зноўку ж, не топава, скажем так, па смаку. Яны ж там асабліва нічога не даюць, апроч, вось калі ты томіш іх у тым жа ж гаршку. І яны выпрацоўваюць гэты калаген, ад чаго утвараецца халадзец. Глечак, можа быць. Ну, я не памятаю, як там страва гэта называлася, але памятаю, што еў такое, што я здзівіўся, бо там была такая, ведаеш, у гаршку гэтым тыпу рознае мяса, вось, у тым ліку сэрца было, язык быў,
Вось, і тут бац вуха. Ну, типу, дзе вуха, дзе мяса, я так не зразумеў. Ну, але смачна, безумоўна, з-за таго, што там спецыі ўсе гэтыя, перац, соль і все такое. А ва ўкраінскіх крамах у Варшаве ёсць шмат розных варыяцый вушэй. Вельмі смачныя. Гэта дзіўна чуць, таму што мы, калі паедзем у Варшаву, то мы паедзем у Ікею за клапсікамі. Але не за вушамі. Не гаршчок, а глечык, як скажаш. Добра, ВРВ, глечык. Але гэта 100% выглядае як гэтае украінскае слово, таму у цябе оно ёсць, а ў мяне няма. У мяне бабуля заўсёды казала ці чуганік, калі гэта чуганік, вось, ці гаршчок. Пры гэтым, пры ўсім, дарэчы, яна на гаршкі, у якіх мы пераносілі ваткі, ну, сметану, малако і ўсе астатніе, типа сыроваткі ці нешта падобнае, вось яна на гэта называла толькі слоік. Нягледзячы на тое, што па сутнасці слоік жа ж гэта шкляны, праўда ж? Не, у бабулі маі ўсё было слоікамі. Усё, куды штосьці залівалася, гэта былі слоікі. А, чакай, яшчэ былі бідончыкі. О, бідончык. You know that you control me. Guilty self-affliction. Prey on me when I'm lonely. But now you're willing victim. My friends already told me, but I don't wanna listen. 'Cause I love the way you hold me. And I don't need a reason. 'Cause I don't wanna be. Так, добра, паехалі. Так, што мы ўжо? 2 гадзіны катаемся, дарэчы. 2 гадзіны туды-сюды. Так, 131, ну мы ўжо набліжаемся, дарэчы, да коштаў, якія нам патрэбна выкарыстаць для аўчарні. Зараз пабудуем. Што, дарабіў ужо ў ВРВ, дасмажыў сырнікі свае. Часу займае ферма, так, ёсць такое. Ёсць такое, ёсць. Смачна як. З варэнькам. А калі яшчэ і запарыць гарбаткі чорненькай. Ты пад гарбатку гэта ўсё. О, смаката. I just wish you knew. Каву? О, не, ВРВ, я каву не люблю. Вот что. А кава гэта просто
Я не ведаю чаму, але вось на пах, калі просто сухую яе ці меленую, то яшчэ больш-менш. А вось піць увогуле не ідзе, я каву не люблю. Кава гэта 100% не мой напой. Мы, до рэчы, недавно вось занятыя хадзілі ў рэстарацыю просто так, мімаходам. Зайшлі просто вось папіць гарбаты кавы. І яна там сабе замаўляла нейкае латте фрапе, усё такое вось гэтае з малаком. Я такі, пра сябе думаю, добра. Мільён гадоў не піў кавы. Можа, нешта змянілася ў маім адчуванні ці адносінах з гэтым напоем. Замовіў сабе, раз-два глытнуў і такі, не дзякуйце. Дапіваць не буду, дзякуй. А неяк абыдуся. I just wish you knew. З польскім малаком? З польскім? Ты купляеш у Літве польскае малако? І я ем халву, так. А хто яе не есць? Ты што? А хто, ёсць такія людзі, якія не ядуць халву? Я таких не ведаю. Ты першы, хто мне аб гэтым кажа. Моему асяроддзі ніколі такіх людзей не было. О, Old School нават піша. Не вельмі падабаецца, але ён есць. О. А ты проста, напэўна, добрую халву не ел. Old School. Вось мне, дарэчы, вельмі зайшло, калі камунарка ці хтосьці там з іх. Не, бабруйская нейкая фабрыка рабіла халву у нас, правда, ў Беларусі? І яна стала рабіць з гарэхамі. Вось з гарэхамі ўвогуле. Вау, смаката. Розную ел. Ось, польскую, калі ты ел, то мне падаецца, польска гэта найгоршае, што я ў сваім жыцці каштаваў калі-небудзь. Польская гэта просто так, фу. А літоўская, латышская. Дарэчы, польскую ніколі і не спрабуй. Не спрабуй. Вось калі ты там у нейкай бядронцы ўбачыш яе, яна там даволі шмат дзе прадаецца, на палічках, не бяры. Я, калі купіў, я нават не даеў. Настолькі яна мерзотная была. Таму што у яе тэкстура беларускую, узбекскую, кыргызскую, таджикскую. Чакай, што табе не спадабалася? Не, расійская мне таксама не спадабалася, калі што. У іх якасць вельмі кепская. А беларуская топ. Асабліва, калі яна такая куском, а не вось гэтым кавалачкам маленечкім, так? Вось куском яна добрая. Узбекскую я вось не прыгадаю, але штосьці вось з нейкага стану я таксама каштаваў. Добрая была. Мне спадабалася. А калі вяртацца да польскай, то польская гэта... гэта маса, якая не мае нармалёвая тэкстура. Тэкстура там ёсць, але, ты не адчуваеш, што гэта калісьці было зернем. Там просто нібы кусок чаго такога. Маннай крупы, маннай кашы. У рот узяў, вось поўны рот. Яна яшчэ да зубоў прыліпае моцна. Фу, карацей. Гэта горш досвед у жыцці. Калі тычыцца халвы, вось польская халва. Не, я з'еў, я ўзгадаў, я з'еў польскую халву, я даеў да канца, але выключна з-за гэтага, з-за асаблівай сквапнасці. Таму што не мог я сабе дазволіць вытраціць грошай і не даесці.
не мой прадукт і ўсё. Ну бывае такое, я разумею, бывае. Вось можа так, як у мяне не складаецца з каваю. Просто не магу піць, таму што яна мне не смакуе аніяк. Нарэшце даехала украінская халва. Во тое, што трэба. Украінская вельмі падобна на беларускую. Яна мне вельмі добра заходзіць. Дарэчы, у нас тут у Беластоку калі-нікалі з'яўляецца украінскі зефір. Вось таксама адразу купляю. Ён вельмі падобны на беларускі. Куды ты там наезжаешь? На что? Подскокивая. Там шмат прадуктаў з Украіны, Літвы, Польшчы, нават Беларусі. А у Беластоку ёсць крама з таннымі прадуктамі па тыпу светлафору. А дзе? Я такого не ведаю. Анюта, калі ты ёсць у чаціку, ты ведаеш гэтую краму? Так, тут называется. Добра, погляжу, что там есть. Ці ўвогуле штосьці ёсць. Ты, напэўна, там олдскул нейкую лінку кідаў. Лінкі забаронены ў чаціку. З пасылачкі. Добре, я пагляжу, дзякую олдскул за падказку. Калі так, то трэба будзе завітаць да іх, безумоўна. А ў танкі ты таксама стрыміць будзеш сёння? Ну так, зараз мы скончым з гэтым ураджаем, пабудуем аўчарню і я адразу проста перайду ў танкі. Пераключуся, і ўсё. Ну там літаральна на гадзінку другую, не больш.
Не буду стрыміць нават до 9 вечара 100%, не буду до 8, хіба што пастрымлю сёння. І хопіць. А што? Не, ничего. Не, уже давай, выкладывай, что у тебя там такое. Что за планы были? Для чего тебе эта информация была потребная? Там нават мегачипсы ёсць. Да рэчы, у Польшы ж ёсць такія падобныя мегачипсы. Мы ўжо набываем тут их літаральна, ну, не регулярна, але бывае купляем. Потым на вушка скажаш, добра. И сало танное. Не, ну я не фанат сала, коли что, то это не для меня информация. Калі ўжо штосьці з сала добрае і будзе, то гэта скваркі. Тут пытанню няма. Хочаш, рабі яешню са скваркамі. Але занадта тлуста, я не вельмі люблю яешню, але вось у мачанку яно ідзе, ох, просто з бачком, ведаеш, так, з мяскам, каб было там. Бедны олдскул, спачуваю. Ты, можа, пагуглі, можа, недзе там і ў цябе ёсць беларуская гэта крама. Ну, я разумею, што яна не... Ну, але яна з гэтымі таварамі з Беларусі. Яна фармату як сеть крамаў у беларускай, зразумеў цябе. Ух, я ўжо троху стаміўся збіраць гэтае сена. Адзінае, што добра, што прыбытак даволі вялікі. Ужо 35 000 мы зрабілі. Засталося зусім крыху вось. Зараз адзін раз адвязем і яшчэ хіба што 2 разы, а другі ўжо не павязем, другі мы пакінем тут у нас каля аўчарні. Слухайте, а можа нават і 2 пакінуць у сябе, таму што зараз другую аўчарню-то пабудуем, а трава у нас па сутнасці толькі ўвесну з'явіцца. Але калі што, мы акурат траву збяром
пад аўчарнямі, бо тут таксама ж гэта можна касіць. Вось гэта вось тое, што я рабіў на відэа, калі пабудаваў гэтую аўчарню, вось тут можна пакасіць сабе. Ну і крацей не. Зараз гэты адвозім, наступны адвозім і апошні збіраем, пакідаем у сабе. They was sleeping, they was snooze on me. I was dreaming about what food to eat. Why they sleeping, why І they яшчэ не забыцца, трэба тэхніку ўсю памыць, бо яна зараз брудная будзе. О, а калі ў нас затануцца нейкія грошы, трэба будзе яшчэ паглядзець у краму, можа нешта набыць можна. Новы прычэпчык, ці нешта такое, інструмент нейкі. Было б неблага. Ну і паглядзець кошты, колькі будзе каштаваць нам на гэтая перапрацоўка воўны ў тканіну. Будынак я маю на ўвазе. Ткацкая фабрыка гэта. Падрыхтавацца так маральна да гэтых вытрат, якія будуць. Hey, you buy my shit, I want percentage, yeah. Put you in your mind like fucking Guinness, yeah. You never had a chance like an abortion. Fuck it, you don't wanna play with me, this forfeit. Якое чистенькое, ровненькое поле у нас, а? Ой. They was sleeping, they was snooze on me. I was dreaming about what food to eat. Why they sleeping, why they snoozed on me? I was seizing opportunity. Now they don't know what to do with me. I keep going hard like I'm in puberty. Rebellion's in my blood, there ain't no ruling me. Coming for the top, this is a mutiny. Don't know what to do with me. Так. Coming for the top, this is a mutiny. Ну, зовсім тут засталася кропелька. Зараз уже 60, 63. Так, давай вось гэтае заберем. Ой, там кропля засталася. Неаккуратна я зрабіў. Lately you don't feel like yourself. You kinda hate it. You suppress all of the thoughts in your head. Так, добре, 98, 99, 100. You hide your Все, ну ось гэта ми зараз приїдемо, заберемо. Апошній наш причеп на продаж. І будемо будувати овчарню. you walk away. There's a
you getting lost, I feel you trailing off. Feel it in your words when you say there's nothing Что у нас тут? Ну, подвисаешь. Ну, я думал, тут брудней будет, до речі, з кабіни. Овечки. Бе. Tell me what's been going on. Tell me what's been going on. I was so caught up thinking about myself, never took time to listen. Couldn't see that you were going through hell. Now you're cold and distant. You say you're fine, but your heart is bleeding. Read me those lines, they lost the meaning. I know something isn't right. See the demons in your eyes. I know you're afraid. I feel you getting lost. I feel you trailing off. Feel it in your words when you say there's nothing wrong. There's something so subliminal. The way that your hands shake whenever you talk, you stare into space like you're lost in your thoughts. Surrounded by your paper walls. Tell me what's been going on. Tell me what's been going on. Would you tell me now? You never answer when I call. Locked in your room and so withdrawn. Tell me what's been going on. Tell me what's been going on. I feel you getting lost. I feel you getting off. I feel it in your eyes when you say there's nothing wrong. There's something so subliminal. Whenever you talk, you stare into space like you're lost in your thoughts. Surrounded by your paper walls. Tell me what's been going on. I got trapped in your eyes the moment you looked at me. From across the room, those eyes kept following me. Something popped in my brain. Oh, baby, only you I see. Feels like I'm going insane, and only you can save me. Feels like I'm drowning in ocean's blue. Baby, come on. Вот и остатная полосочка наша. I'm losing control over lines in this space. Keep jumping around, all I see is your face. But you're moving closer, no time to escape. Your hand on my shoulder shifts me into space. And I can't deny how badly I need you now. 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 И кольки тут у нас заполнение 40-50 будет? 49-50, есть 50, добре. Все, что тут засталося. Дробные кроплі гэтыя няхай застаюцца, вось зараз гэтую яшчэ на адваротным шляху забяром. И все. И идем на место наше. Так. Зараз мы накормим гэтых вось авечак, будем будаваць наступную ферму. Мне там падаецца, трэба яе будаваць у... Як гэта? У адлюстраванні, так, насупраць, літаральна. Каб можна было прычэпам аднім карміць і направа, і налева. Ці можа там збоку? Хаця зараз будзем глядзець. Калі тут збоку, то трэба будзе прыбраць гэтую вось сена, якое тут ляжыць. Так. Выгрузка. За месяц яны колькі выкарысталі? 2 тонны. 2000 литров, давайте так. Давайте так. Пакуль што тут постой. А я паспрабую зараз будаўніцтва. Вось.
Вось сюды добра ўваходзіць другая ферма, правда? Але адзінае, што вось у разгрузку яе з правага боку будзе. І тут таксама з правага боку. А если адлюстраванне пабудаваць, то яно злева будзе. І вось тут не трэба разворачвацца яшчэ. Не, трэба вось тут будаваць. Так, гэта азначае, што нам трэба прыбраць гэтае сена, якое тут ляжыць. Зараз мы яго вось сюды. Ля прычэпа. Няхай сабе выгружаецца. І зберам вось гэтае, перакладзем, а побач з гэтай фермы пабудуем наступную. Усё, выгрузілася, не? О, зараз выгрузілася. Так, пакуль не збіраецца. Чаму ты не збіраеш? О, пайшла справа. Так, тут у мяне сено, а тут у мяне трава. Я нават і забыўся, што траву рабіў, а не сено. Так. Тут засталося каля гэтага дрэўца ці не? Такое адчуванне, нібы там было штосьці. Усё, апошняя ходка. Вось так, гатова. Зараз будзем купляць наступную. Будынак. Я маю на ўвазе наступны будынак. Сюды будаўніцтва. Сарай, бункеры. Так, чакай, вось жыволага доўля. Свінні. Ага. Вось гэта мне тут. Так. Ну, так атрымліваецца, не? Падобнае на тое? Так. Вось так. Усё. Мне адной хлопец. Так, сыходзь, хлопчаці. У нас ёсць другі будынак. 39 000, правда, толькі засталося. Ай-яй-яй. Гэта можа быць праблемай. Так. Ландрасікі наши маленькія. Там у нас белая, давай тут вось гэтая, чорнагаловая. Калі вось гэтым і забіць, каб яным адразу... Чакай, вось так, мабыць, у адваротны накірунак. О.
39 300. 39 200, а у нас 39 300. Холера ясная. Ось так. 37. Вось неяк так. Так, дорослая. На жаль, уже не застанецца у нас грошей. 1486, да рэчы. А ведаеце, што я ўзгадаў, а зранку ж у нас будуць здымаць грошы. Ну тут калі што, тут з'явіцца у нас яшчэ гэтыя 3 авечкі, якія прыгожыя. Яны у нас з'явяцца, таму што гэтыя ж множацца, так бы мовіць, размнажаюцца. Таму хуценька гэтыя 3, ну хуценька ў сэнсе на працягу года бягучага, яны у нас з'явяцца, мне падаецца. Усё, трэба зараз толькі іх накарміць, памыць тэхніку, і на ферме мы ўжо скончым на сёння. Я яшчэ прыгадаў, што трэба ж неяк будзе... Давай. Трэба ж неяк заплаціць за крэдыт, за карыстанне $1600, але мы тут яшчэ не скончылі, тут у нас да халеры павінна быць працы на выкананне усялякіх кантрактаў, зборы, ураджаю, ўсё такое. Ўсё ж такі верасень ёсць верасень. Давай. Што ўсё з фермаю? Так, дакладна ўсё. Зараз мы проста пойдзем у танкі гуляць, калі што. Ага, глядзі, ты яшчэ не накарміліся. Трэба збіраць. Зараз накормім толькі гэтых авечак. Ось так. О, ўсё. Паўнюткія. Зараз я пагляджу, колькі туды ўлазіць гэтых бляха-муха. 1000 літраў, каб ведаць, наколькі ў нас хапае ўвогуле. Усё, давай, вось тут мы будзем мыцца. Вось так, усё. Зараз пракантралюем, наколькі нам хапае запасу, вось, якое мы скідаем у аўчарню. Чакай, гэта ж не тут. Яно ж павінна быць і не тут. Вось тут. Тут трэба кантраляваць іх стан. 2 вялікія кашары, вось, 40% размножання. Абсалютна, вось, 14 000, то бок па 2000 ў месяц выкарыстоўваюць, гэта прыблізна на... не на 7, давайте так, на паўгады. Вось гэтыя цалкам выкарыстоўваюцца за 2 гады. 11 500. Ну, 11 500, дык 11 500. 3000 сена можна ім кінуць. Карацей, паўгады яны могуць існаваць самі па сабе, за імі нічога не трэба рабіць. Вось гэта у нас тут з'явіцца другі рад шэраг, пабачце. Усё, пайшлі памыем тэхніку, і з сімулятарам, фармінгам мы на сённяшні дзень скончым. Зараз усё вось гэтае, што мы выкарысталі, мы памыем. Ты бачыш, мы як па эканоміцы выйшлі, 1485 засталося. І нам яшчэ не хапіла на 3 авечкі ўсяго. Так, добра. Цудоўна. Трактарчык зараз. Так, ну, безумоўна, прычэп.
Там яшчэ у нас варашылка і увалок. Гэта што збірае прылады. Валкавая жатка. Хіба што так яна называецца. Цудоўненька, глядзіце, які прыгожанькі стаў адразу. Сюды хадзім. І варашылка таксама. Усё. Па сутнасці мы гатовыя. Захоўваемся. Так, і зараз я проста перазапушчу, не перазапушчу стрым. Усё будзе адбывацца менавіта тут. Мы тут проста выйдзем. Я адразу запушчу танкі. Там таксама ўсё роўна музыка спатрэбіцца, таму я проста пераключуся на іншую сцэну. Нейкія новыя бонусы, вот асаблівая прапазіцыя. Мне не цікава ваша гэта акцыі. Гэты варгеймінг заўсёды. Давайце свае грошыкі сюды. Што вы сядзіцё? Так, вось так павінна быць усё. О, бачыце, ўсё ёсць. Пачынаецца. Колькі нам тут? Гадзінку пагуляем хіба што. Гадзінку пагуляем, зараз паздымаем гэта X3 ці X5, што тут у нас. Крэдытаў троху насыпалі вось на гэтым танчыку. Прыгадаю, танчык, на мой погляд, благі. 5 крытычных трапляняў у баі гэта яшчэ не блага. Гэта не 7. Таму сядаем на яго. Зараз пачнецца. Мы рэзервы падробім, каб у нас больш досведу капала, каб яго хутчэй закрыць з гэтымі дадатковымі. Сюды вось так вось. Так, супраціўнікі, Маус і 7. Усё зразумеў. І мяне злева, бляха. Вежа. Камандзірская, таму што. Чаму злева кепска? Патлумачу, што калі я буду выходзіць з-за рагу. Так, менавіта пра гэта я кажу, што калі з-за рагу выходзіш, то я буду выходзіць з левага боку. І тым самым, бачыце, падстаўляецца мая вежа. Каб яна была з правага боку, гэта было больш бяспечна. Таму тое, што мы на гэтым рэспе менавіта, бо з таго рэспа я б выходзіў з правага боку ад скалы якой-небудзь. І гэта было б не так кепска. Ну, калі што, ўсё роўна галду трэба падрубаць. Бо і 7 Маус гэта ўсё моцныя танкі, гэта ўсё прабіваецца толькі з кумулямі. Так, Йохтора, это ўсё не страшна. Всё больш-менш так. Вядома, у нас туды цемрава цэлая паехала. Шмат танкаў мы навозім. Ну што, хто тут у нас з'явіцца? СТБ пакуль што нікога не бачыць увогуле. Оп, першы ёсць. Так, йох. Гэтая паскуда мне сапсуе тут усё.
Тора, що ти робиш? А ось і Маус, видатно. Добре, 2-5-2 у нас подтиснул Йоха. Йох польхуль, что не выходит. Выдатно трапляние. У меня хуткость перанабівання больше за його. Хо-хо-хо-хо, з гэта траплянне зараз было. Няўжо гэты танк у маіх руках граецца неяк. А, не прабіўшы ў борт. Так, трэба Іса сёмага пакараць, але гэтая плоскаць ведае ўжо. І з другія. Упс, зараз было, дарэчы, у мяне недарэчна. Нейкі пралаг атрымаўся. Так, 2-5-2 адступаем. Нічога, мы зараз яму вежу усю раскалупаем. Маус для мяне невялічкая праблема, зусім. Йоху яшчэ ў цырку на вежы трэба патрапіць. Цыцку, так. О, ну што за альфа 351, ну. Слухайце, у меня тут адна праблема. Кумулёў не так ужо і шмат. Трэба будзе перагледзець боекамплект. 15 гэтых ББ гэта занадта шмат. Не прабіўшы. Ты глядзі, ён бортам выехаў. Ах ты халера ясна. Ой, ну вось, яна... Трапнасць моя павярнулася да мяне. На гэтым танку. І всё, там нашых знішчылі ўжо. Так. На табе. У шчочку-чмочку. Нас не прикрываюць, таму хуценька нас тут усіх пазабіваюць. Не, ну дзякуючы Маусу я што-небудзь ды і накідаў, то ўсё ж такі. І сотага забілі. Усё ўжо ў спіне. Да пабачэння. 4-11. 4-11. Мне вось гэтае падабаецца, бачыце, яны проста стаяць тут, глядзяць вось у гэты бок на скарпіёна са шкоды, а на мінімапу не паглядзелі, што прарвалі. Таму не прыкрывалі. І гэты што тут робіць, незразумела. Ён проста... Ну так. Ён проста высвечвае гэтага хлопца. Дык усё, уже няма яго, едзь. Пантэра чамусьці ўперад едзе. Давай. Ай. Ну ўсё. 50 М тут яго задамініруе. Бум. Цікавы гейплэй, пацанов. Так, ёсць такое old school. Шчыра кажу, што ты імі шмат раскідваешся, галдою маеш на ўвазе, кумулямі? Я не прабіў бы. Калі ты кажаш пра Мауса, я па шчаку б яго не прабіў бы, не кумулямі. Ой, топіцца. Глядзі ты, гной. Так, неспартыўныя паводзіны. Вырадак. Так, як то кажуть, смок у лобік, довбойобік, так.
Так, и матча глотнуть напоследок, ну. Такое себе. До речі, у меня гэтая сессия неблагая, бачите, 58-88. Что я гуляю, гэтая сессия, она зробленая выключна была на иксах, по сутности. То бок я на МБТ гулял и иксы здымал. На МБТ статистика там кепская. Там меньше за 50% у меня перемогаў на МБТ. То бок гэта все на иксах зробленое. Цікаво. Так, я поехал у центр. І шчыра кажучы, мой танк павінен ехаць у центр. Але так не хочется, потому что просто мою цыцку усю раздербанить. Просто ушчент. Давай злева паспрабуем. Злева вось на гары, каб центр кантраляваць, але злева. Вось под гэты камень падціснуць. На жаль, хуткасці, наколькі я памятаю, мне не хопіць, каб ЛТ злавіць. А вось астатніх, магчыма, хопіць. ЛТ не паехала. СТБ нават не хапае. А не, гэта бачат. Ну, вядома, што не хапае. Хуткасці, каб бачата злавіць. Ой, так. Так. Одна арта ёсць. Хлопча, ты памыліўся. Памыліўся моцна. Не. Тут суперконь, тут баджер, тут без галды ніяк. Гэтых хлопцаў не перамагчы. Халера, ясна. Ну вось. Штосьці наши АПТшки гэтага коня не атакуюць. О, баджер там атрымаў трошки. Гэта добра. 437. Яшчэ гэта дадасць, безумоўна. Вось я кажу, мой танк Т-110-5, вось у гэтай пазіцыі ён стаў неактуальным. Ён не можа тут гуляць. Мінус палова ХП, просто так. О, бачыце? Просто ў гэтую камандзірскую вежу. Я тут у горад езжу. Так, сапраўды, тут іншыя магчымасці я не бачу для гэтага танку на гэтай мапе. Толькі ў горад, вось толькі туды, дзе зараз нашыя пацягнуліся. І гэта таксама пракіне зараз у вежу. Тора праехаў, няхай сабе едзе. Ось, ці вось тут. Вось тут, вось з гэтым хлопцам, замест гэтага хлопца, вось тут стаяць. Магчыма, штосьці і атрымалася. Так, суперконь паехаў, добра. Няхай едзе. Пакуль што так. 3-2. Покажешься, не? Я б з задовольнением тут бы выехал, але ж один справа, другий злева. Не дадуть. Скотина.
Так, гэта ж мяне рэнтгеніць, правда ж? Правда ж. Трэба ад яго ад'ехаць. Вось так. Пачакаць, пакуль гэты леапард вылезе. Уже ўсё? Не атрымалася? Я перахітрыў. Хе-хе. Там уже вылез. Зразумела. Так, ну тут таксама параза. Без варыянтаў. Без варыянтаў. 4-9 наша правы фланг прасралі. Не атрымалася ў іх там праехаць. А гэта адсюль цэнтр кантралюе, нішто сабе. Сур'ёзна. Да. Замест таго, каб у хмызах там стаць, вось зараз 55А пракінуць. Дзіўны хлопец. Хто гэта у нас? Арт 08. Там Тора, тут 55А. Ты ўсё згубіў, хлопча. Ты разумееш, ты ні той не кантраляваў, ні той не дакантраляваў. Учасно. Просто малый. Что ты робишь? Хлопче, что ты робишь? Спыніся. Боже, там ты нават не можешь ад'ехаць. Просто под усіх подставіўся. Ну, трапіў. Ну, нарэшце. Нарэшце трапіў. Забраў нават. Малайчына. П'яніна. Ніводнага пострелу, так. Ну, і бачыш, ён дачакаўся, фраг зрабіў, малайчына. 2 стрэлы было. Але пазіцыю, бачыш, як выбіраў? Просто сказачны даўбаёб. Па-іншаму і не сказаць. Я уяўляю, як здзіўляюцца людзі, якія зараз заходзяць паглядзець фармінг-сімулятар. Ну. Типу заходзяць, каб на трактары паглядзець, а ім тут танкі паказваюць. Так, дарэчы, а не благі, вось туды, направа. Мне падаецца, будзе няблагам. Ну, павінна быць няблага. Адзінае, што ў іх 60 ТП, 2 Йохі і 110,5 таксама. Не, я паеду налево. Там ёсць да мяне пазіцыя адная, лепш яе выкарыстаць. Таму што 2 Йохі, я іх там не перапушу ніяк. Вось 60 ТП пытанняў няма, там можна было перапушыць і 110,5. Але 2 Йохі не. Калі яны там стануць удвоіх ад вежы, то ўсё, гамон. Усе 3D аб'екты на адзін танк павесіў? Не, не ўсе. Колькі тут? 1, 2, 3, 4. А іх, падаецца, выдавалі ці то 6, ці то 7 штук. Так, у цэнтры у нас ёсць. Каму гуляць? Добра. Едзем. Так, адзін Йох тут, у цэнтры. Я мяркую, што ён сюды прыедзе да нас. Вось другі прыехаў да нас ужо. Рыначаронта, ты прыехаў, так. А вось 110,5 тут. То калі асноўныя ворагі мае яны тут, то можна было б ехаць туды. Бачыце, нашы цяжкія
Поехали на укрост. Нехай едуть. Так, мне не подобаецца, што Мантикора стаіць. Сюды звярні ўвагу, стаяць яны пазіраюць на тое, як ПТшак нашых ядуць. Та ёб твою мать, схіліся, о! Прыначарован-то, но... Блядь, Нікі дурень. Так, яны даядуць, трэба сюды ехаць. Па сутнасці гэта трактары таксама, сапраўды? Гэта своеасаблівыя трактары, але ўсё ж такі так, гэта трактары. Угу. Зелёненькая было, я бачу. Могло б уже і прабіцца. Там яшчэ адзін танк. Трэба уважліва за гэтым. Так. Блядь. Дзе моя трапнасць? Як ён стаў добра, правда, не? Ой, блядь, што за вядро на галаве ў гэтага танка, а? Чаму так лёгка яго прабіваюць? Так, Каро 45, ну. Дзякуй, што трапіла. Я ўжо падумаў, паляцела ўніз і ўсё на гэтым. Так. Нас да халеры, слухайце, шотных танкаў. Тут яшчэ невядома, ці мы пераможам. Можа стацца ўсякае. Воу, ФВХ поехала просто, отдала ХП. Не, у меня так не задирается, як у іх. Так, ну я витримаю 2 стріли його, не? Є, добрав. Нехай собі, така собі перемога, лиш перемога. Танки от тракторов пошли, так, я ведаю. Я ведаю.
Так. О, ось тут зараз тое, што злева, гэта добра. Паспрабуем. Паспрабуем. Можна было б, дарэчы, і направа паехаць. Ой, лишь я ведаю, што трапнасць у танка кончаная проста. Направа было б добра. Насамрэч. Хто супраць нас? Ёсць Маус. О, ПЗ-7 ёсць, Хэвик ёсць, 277 ёсць. Поехали налево, а не направо. Тем более у нас склад и Йох, и Суперконь. У нас по тэхніцы склад значна лепшы, чым у супроцівнікаў. Мы павінны адразу дамінаваць тут на гэтым фланзе. Давайте паспрабуем пракат у сярэдзіну пакідаць, а? УДС, ФВХ. ФВХ сюда приехала. Некий цуд. Ну, иди ты. Бум тебе на 870 ад арты. Нічаканчик таки. Так, 121 Б. 277 нешта там быкуе. Стой, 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 стой. Все-таки поцелил эту вежу долбаную. Ледь конь не перашкодил. А чым я танкануў? Куды у гэтага Хэвіка не паляцела, цікава. Эй, хлопча, не перашкаджай. Ой, прабач. 121-го завалили, добра. Не, выкатваць я мяркую не трэба. Тут яшчэ не ўсё ясна, мне падаецца. Так. Эх, треба было кинуть. Так, выдатно. Яшчэ один мінус. О, 277 зараз стаіць вельмі добра. Мы ему просто в щочку. І у ПЗ не полетела яшчэ альфа, гэта таксама добра. Давай. Так, что за лаги? Что за проскокивание? Ой, ты благо робишь. Угу. Так лепш. Так, СТ наши добре зробили, уже прорвалися амаль что. Бом тебе. Чекай. Все, поехали. 603 приймально.
4-3-2. Нейкая там абзаху зрабіў. Маус, ты як там? Ты мяне чакаў? Як падарунковы, так? Ці як іх называюць? Сюрпрыз. Ну хлопцы, ну ай, усё з'елі. 4690. Няблага атрымалась. Фугасы я не важу з сабой. Ну, 3 гэта не твае. Гэта лічы, што... Ды тым больш, там же ж 200 хп было. Якія фугасы, ты што? По 10, по 5 аднімаць ад яго. Добра атрымалася, добры бой. Не фантастычны, але добра. Ідзіце з гэтым... Так. Давай 10. Больш не трэба. Так, мабыць, летом да цябе заеду ў госці. Добра, калі будзе час, то заязджай. У любым выпадку, што летом, што восенню заўсёды буду рады. Так, канапінер. Гэта, вядома, не тое. Фаза зроблена. Так. У канапінера... Ой, боже, гэта ж новы танк. Я яго на браміраванні не асабліва тыя ведаю. Паспрабуем спачатку бабэхаем. Можа, у вежу ён дасца. Калі не дасца, то ў такім выпадку пераключымся. Шкода. Ну, у правый бок. Ты ж добра ехал. Что ты тут забылся? Так, тут фаза, там яга. Мне вось гэта цікавы, ці я яго прабіваю, ці не. Стаіць. Як гэты дасведчаны рыбак, ведаеце, які чакае. Не, так я яго не праб'ём. Чакае, пакуль рыбка падплыве бліжэй. Можна, дарэчы, і злева выйсці, мне падаецца. О, дачакаўся. На 1000 адразу адляцела, бачылі? Мне падаецца, ось можна выйсці будзе. Бляха, гэтае вядро, гэта проста штосьці немагчымае. Та ідзі ты ў сраку, ну... Калі ж у цябе заляціць? Нарэшце. Не. Такое бывае толькі раз у жыцці. Так, яга там перакідваецца на табе. Так. Яга едзе. А вы тут, калі што. Рэмба, цікай. Ой, ад дваіх прыняў. Недалёка не самыя абавязковыя стрэлы ён прыняў. Яшчэ адну. Патрапіў, але не прабіў. Гэта не тое, што я хацеў. Рэмба, жыві.
Заенчила. Трапляй давай як-небудь. Блять, что с пингом? 22 миллисекунды, не верю. Просто не верю. Ніяких не 22. Може 222. В такому випадку так. Ох, блядь. Ось гэта прыклад трапнасці, яка ў мяне звычайная. Ось ні ў вежу не трапляю. Ні на адлегласці не трапляю. Усё звычайна. Вось зараз ось такі бой. Суцэльна звычайны бой. Зараз. Так, а там хтосьці мне пакажа гэтага грыля. От зараз хлопцы едуць да яго ў госці. Ён жа ж тут недзе павінен быць, штосьці на яго не бачыць. Ну, давай, ксор. Ёсць. Так, дзе гэты фош нас будзе сустракаць разам са 103? Што гэта такая за схема? Ага, ось ён. Мяне, калі што, зараз выратавала толькі адное. Гэта закалка хпшкі модуль. Што ён не правіў мяне ў борт, трапіўшы па модулю, лічы. Все, вось яны ўсе. Так, хтосьці тут яшчэ павінен быць, правда ж? Столькі не ведаецца, паспею я даехаць. Ну, больш-менш бой атрымаўся. Не сказаць, што топавы, але і не кепскі, не надта кепскі. 2700 плюс 1600, 4300. Агульнага. Так, паколькі яны ведалі, так. Леапарда сустрэлі і... Поехали да іх. Не, гэта кепская ідэя за 13.90 бегаць. З нашага боку за ім толькі вой. 49, і то я не паспею. А 95% маіх баёў, ну. Ну, ось калі так не трапляю ўжо. Падаецца, што 100% траплянне, але не, чамусьці ляціць у іншы бок неяк. А вось AMX 30B, як атрымаць 30B. Дык гэта ж AMX 30, ён жа ж ніякі, па сутнасці. Навошта ён табе? Гэта нейкі прэм часовы, ну вось, Бэшка, Б у ім, гэта прэміум. Ён не часовы, ён там прадаецца, мне падаецца. Штосьці я згадую, што, мабыць, ён нават прадаваўся за боны. Чакай, зараз пагляджу. Забоны. Дзе гэта купіць? Крама. Дзе крама? Склад, вось, магазин. Крама, забоны. 113, ФВХ Фош 121, ВЗ 114. Не, нема. Подалось. Нечто я блытаю. Ну,
Не люблю я гэтыя крыты, нават 5 не кепска, немагчыма зрабіць. Давай далей. Здалося насамрэч не так ужо шмат, 22 хвілінкі рэзерваў будзем скончваць, калі рэзервы скончацца. Гэта нейкі прамша цікавы прост. Ён жа ж не танкуе, яго там прабіцця ж брак, таму што, калі казаць пра MX-30, наколькі я памятаю, то ў яго хаця б прабіццё ёсць. Дзе людзі разышліся, нават яшчэ на ферме, калі што разышліся, паглядзелі троху і пайшлі па сваіх справах. Так, із 4, 260, 277, 705. Ну, кумулі дакладна, не трэба выкарыстоўваць адразу. Ой, і рэсп кепскі для гэтага танка тут. Я по цэнтру паехаў, што. Можна было б паехаць насамрэч у левы бок, вось там па гэтай вось месці не правіцца. Але ўжо ладно, іншым разам неяк. Мапа не падабаецца? Не, на эстэхе мне падабаецца гэтая мапа. Людзі, вы ведаеце, што мяне тут б'юць? ТВП нейкая. Дарэчы, ТВП не прабіў, зато і арта на 260 павесіла. Штосьці наш ебр там робіць незразумелае. У цэнтр пад'ехаў і з'ехаў адразу. Вядома. Та йди там в сраку, ну. 2 рази запар йому в гуслю біць, ну. Де ти такое бачив? Не хочу я з ним так воювати. Мне ўвогуле падаецца, што на ВГ 4-5 мап па колу круцяць, а гэта ж алгарытм, які яны распавядалі ўжо, што як яно працуе. На кожным серверы сапраўды не ўсе там 40 ці колькі іх мапаў яны маюць, яны круцяць па коле. І адзін сервер там загружаецца, ну такі пул мапаў, колькі там штук яны не казалі, але вядома, што гэта не ўсе мапы, і вось яны круцяцца акурат такі. Каб змяніць мапу, трэба проста перайсці на іншы сервак, вось і ўсё. Да, блин, показаўся і знік. Так, перейдем на кумулятивы. Ты гляди, який хитрий. Я вот тут зауважив вже.
Что-то не выходит. Ну давай, 2684, выходь. Боится. Болюче-то як було. Не летіть. Не летіть, куди целишся. Бум. Дохнуть, дохнуть, хлопці, дохнуть. Три, два, один. О. Не поехал. Чекаю. Бум. Видатно трималися. Нахабно. Так, у центрі у нас нема очей зараз. І гэта блага. Так, вылазить под 705 так само. Нет. Складаний бой. Шмат терпіння потребую. Єпіс з'явився. Эта собака не вылезет тут. Ну давай, давай. Покажись. Да. Другий раз він помиляється таким чином. Так, треба в этого епіся так само покарати. Поспробувати. Насамрэч хоча б. Цікаво, де він. Тут нема... Ой, гэта я проспал. Вось гэта я проспал. Да что такое? Что за НЛД это?
Двойчы ў НЛД трапіць не магу і прабіць, ну. Гэта нейкі плейліст без аўтарскіх правоў, так. Так. Ну, не тое, каб плейліст, гэта проста... Ну, такіх каналаў шмат на ютубе. No copyright. І спакойна там... Ой, ну во што я выхожу, все равно трэба чакаць, пакуль ён скончыць. Вось так. А, і не пракашаць нават яму яшчэ гэта, добра. Пачакаем, прыйдзецца пасидзець у ангары троху. 3200 ДПМ. Так, гэта ёсць. Колькі у нас 650. Лічы ніколі. Ой, там я бачу, у нас Найревенс, Шаграэль і Ватафака гуляюць у нешта. Во што яны цікава гуляюць? Deep Rock Galactic? Што за гульня такая? Стоп. Не падалося? Не падалося, слухай, сапраўды я выканаў. Трапіў у топ-5, у топ-5 гульцоў. Так, ну, магчыма, гэта апошні бой, бо у нас 11 хвілінак засталося рэзерваў. У сквад, як звычайна, а мне піша, дарэчы, вось я гляжу, там у яго іконка, што ён гуляе у кааператыве разам з Шаграэлем і Найревенс. То бок яны ў сквад, усе ў траіх, ну паглядзім. Калі што, потым рэйдам пойдзем да гэтага, да Ватафакі. Так, што па ЛТ? Ці ёсць у нас ЛТ? Мантикора ёсць, ебах ёсць, усё. Я сюды поеду. Хаця гэтае вядро на галаве, ну такое сабе. У той пазіцыі гуляць супраць цяжкіх танкаў асабліва не атрымаецца. Так, 13105, ну-ка здзіві мяне, каля ласачка. Ты ж не ў хмыс станеш, ты ж поедешь? А, правда? Ён у хмысу стаў, козёл. Ну вось, мяне ўжо бачаць. Зараз будуць адкідваць. Ці вось тут, ці вось тут. З вашымі ЛТшнымі хмызамі такое сабе. А з іншага боку, дарэчы, ён ж стаў, таму што і адкідваць няма каму. Два граля. Такі сабе адкідацелі. Капца, просто ты не бачыш нікога, бо ты дурны, блядь, ты яшчэ іх хмызы нейкія заняў дэбільныя. Сука, ебланідзе. Ось жа ж мразота. Ён страляе, бляха, весь барабан аддаў, ён нават яго не бачыў. Курва, каб цябе распярэзала, скаціна ты. Не умеешь гулять на ЛТ, не берися. Это же не просто техника.
У любым выпадку. У якого халеры ты полез на яе? Сука, ну ты погляди. Ён у борт пробіў. Вось пад такім кутом. Ой, бачыў ці я КБ, камандныя баі новыя? Не, не бачу. Не бачу. Нема з кім гуляць мне. Нема такой сталай кампаніі, якая дазваляла гуляць і спрабаваць гэтай рэжымы ўсе. Конструкторское бюро? Конструкторское бюро. Что там такое? Натиск, линия фронта. Тут это просто задача. Нема куди глядеть. Олдскул, куди гэта? Яны ж тут звычайна былі, конструкторское бюро недзе вось тут з'яўляліся па цэнтры. Дапс, ПТХ 152, не, я нічога пра яе. Пакуль няма, хутка будзе. А, ты пра навіны нейкія, ці чуе навіны? Так, 5 хвілін. Гаўняны бой на гэтым Т-110-5, дарэчы, вось, каб паказаць, як у мяне ідзе на тэхніцы. Бачыш, 51-52, нават ніжэй за сярэдні на МБТ. Хаця баёў больш за ўсё згуляўшы на ім. Давай на МБТ і ўсё на гэтым. Апошні бой. Пайду вячэраць, адпачываць, заўтра на працу. Дарэчы, можа так стацца, што заўтра і стрым запушчу, але, хутчэй за ўсё, я буду сабе матываваць на тое, каб зрабіць падрыхтоўку да адной задачы. Гэта больш важна, чым стрым. Вось, але калі што, калі будзе ўлом, калі не будзе настрою, то лепш запушчу стрым. Гэта калі што я пра раніцу. Так, брасик. Светить поедешь? Такое адчуванне, нібы так. Але ён спыніўся, ну, гэта ягоны выбар. Батчатик тут. Батчатик небяспечны, ён мяне з барабану забірае. Калі што. Проехал. Воу-воу-воу-воу. Ой, Браск, что ты робишь? Ну вот что. Все хп отдал, боже. И подох. Ну такое. Так. Шесть засветился. Як яна полетела выдатна.
Хоть ти у рамку став. Такий шот. На табе один раз. Кажуць, один раз то не гэты самы. Так, Камальеха тут была. Яна па хмзах поехала, таму і высветіла мяне. Так, усё. У нас засталіся адны ПТ. КПЗ не лічыцца, ён таксама сябе атаясамлівае як ПТ. Та ідзі ты ў зраку. Блять. Усё, на сёння хопіць. Будзем чакаць, красі пашу рабіць відосы, трэба нафільмаваць, скончыць вісконшчыншчыну. Добра. Я таксама пайду, усім дзякую вялікі за прагляд. Зараз мы рыданём толькі добраноч, усім доброго вечару, каму там што. Арганізуем рэйд да ватафакі і ўсё на гэтым. Да сустрэчы, так, хутка побачымся. Рывен, дзе ватафака? О, дарэчы, ён там кіно глядзіць. Выдатненько. Усё, як заўсёды падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну, пабачымся на наступным тыдні ўжо. Усім пакой.